Добрый вечер. Зараз пачнём. Я адыходзіў вады ўзяць. Ам, Сёння ў нас не зусім звычайны стрым. Мы будзем больш тэставаць саму гульню, чым гуляць у яе. І будзем абмяркоўваць, скажем так. Таму што не толькі ў аўтаматычнага пераклада, у таго, што пакуль атрымалася, ёсць хібы, і некаторыя з іх, як апынулася, яны больш складаныя, чым, скажем так, пакуль я жадаю іх усе выправіць. Вось, але сёння я буду займацца яшчэ тым, што буду ствараць сабе ліст таго, што будзе ў наступную версію, таму што хутчэй за ўсё альфа-версія будзе выкладзена літаральна ў тым жа самым выглядзе, які вы зараз бачыце. Вось, хутчэй за ўсё так я і выкладу, можа мелкія нейкія праўнкі зраблю, зараз я сабе нататкі нейкія адчыню, зраблю. Давайте просто тэкставы файл сабе нататнік адчыню. Добрый вечар, Рыгана. Зараз я будем усё абмяркоўваць. Нататнічак сабе адчыніў, буду рабіць нататкі, бо заўважыў я шмат, пакуль я учора не шмат смог праверыць самой гульні, я упэўніўся, што яна запускаецца, што я магу уйсці у, скажем так, першую сцэну, калі персанаж прачынаецца. Я зайшоў у персанажа, калі ён загрузіўся са старых загрузак, паглядзеў, то, што мы там настрымілі, праверыў, ці ўсё там працуе. Так што, у прынцыпе, я ні халеры, яна не тэставаная, толькі літаральна вось праверка, што ўвогуле запускаецца і нармальна, скажем так, нармальна, розныя ўзроўні нармальнага ёсць. Вось, давайте так, адразу пройдземся. Гульня сама перакладзена з польскай, гэта патрэбна разумець у перакладзе, гэта аўтаматычны поўнасцю пераклад. Вітаю, Мармоль. Гэта поўнасцю аўтаматычны пераклад, перакладзеная на з польскай у ChatGPT, праз ChatGPT у беларускую. Я не рабіў амаль аніякіх правак. Учора адзінае, што замяніў налады, гэта я дадаў. Там было нешта абірайце альбо выбары. На ангельскай там опцыя. На ангельскай, на польскай там было опцыя арыгінал, там нейкі, выбірайце, нейкі такі варыянт быў. Сама гульня запакавана ў гішпанскую зараз. І з гішпанскай ёсць нюанс. Як вызначылася, гэта я вызначыў толькі тады, калі поўнасцю запакаваў і ўсё праверыў. Толькі тады гэта стала відавочна. Глядзіце, бачыце меню галоўнае, так? Гэтыя літары, яны літаральна, калі бы у нас гішпанская была, яны бы былі бы у гішпанскай дакладна такога ж памеру. Арыгінал ангельскі вось такі. Гэта той же самы шрифт. Гэта такой же самы шрифт. Я замяніў усе шрифты ў гульне на ангельскую, на польскую, это адзін той же шрифт выкарыстоўваецца, так? Але бачыце, якая розніца ў памерах? То бок гіганцкія, па тыпу роўныя аднолькавыя літары у ангельскай, у гішпанскай яны літаральна скочуць. Слова «выйдзеце», мне падаецца, нават больш, чым іншыя. То бок яны нешта яшчэ ёсць адносна кожнай мовы, ёсць сваё выкарыстанне шрифта. Трэба з гэтым разбірацца. Я жадаю гэта выправіць, але, як ёсць пакуль. Хутчэй за ўсё, зноў жа, у альфа-версію пойдзе ў тым выглядзе, які ёсць, таму я давайце зараз адмяшаць буду сабе. Памер шрифта ў галоўным меню. Што гэта за халера, трэба будзе вызначыць. Памер шрифта ў гішпанскай у галоўным меню. Я буду прыярытызировать сабе далей, што я буду рабіць, і буду адзначаць. Сёння мы не зусім гуляем, мы сёння больш глядзім на пераклад. Так. А чаму гульня мне загадвае? Таму што такі аўтаматычны пераклад, ён вырашыў, што пазагадваць. Ён жа Skynet, гэта ж ChatGPT. Так, налады кіравання, пераклады самі. Мы сёння асабіста глядзець. Ведаеце, на што я буду звяртаць увагу сёння? Я буду звяртаць увагу на менюшкі, на то, як перакладзены квесты, а не на самі дыялогі яшчэ. Таму што дыялогі на больш таннай мадэлі зроблены, перакладзены пакуль што. А вось гэтае меню, гэта ўжо на больш дарагой мадэлі. То бок гэта ўжо па тыпу палепшаная версія. Вось, пры гэтым, калі паглядзець, такога, рэальна поўнасцю, каб здынейкі, пакуль асабіста не бачна. Ось. Агент самаходнасці гэта што? Агента-самавучка перадае гульцу розныя падказкі. Па тыпу навучання. Давайте на польскую паглядзім. Пакуль у нас ёсць можна нармальна вольна пераключацца. На польскай агент-самавучка. Вы бачыце, так яно было на польскай, таму адсюль агент самаходнасці нейкай атрымалася. На ангельскай яно было tutorial agent. Tutorial. Окей. Добра. Пакінем. Рэжым як дэтэктыва добра, экстрэмальны рэжым падобна.
Рэжым стрімера, інтэграцыя з Twitch. Інтэграцыю з Twitch я сёння не буду ўключаць, бо баюся, яна зламае гульню. Хутчэй за ўсё не, але... не, пачакайце-ка, давайте я вам паспрабуем. Патэстуем яшчэ інтэграцыю з Twitch, можа сабе тады адзначу гэта як сабе як пункт. Таму што, ведаеце, у чым прыкалдэс? Калі я ўсё правільна зрабіў, то зараз у вас з Twitch інтэграцыяй будзе ўся інтэграцыя з Twitch таксама на беларускай, калі ўсё правільна, дакладна. Так, зараз я вам включу інтэграцыю, дайце мне момент. Так, дзе яна там? Дзе моя ўся інтэграцыя? Не тое. Ласка, Twitch. Дапамагі мне, ласка, А што гэта? Гэта Disco Elysium на беларускай. Вітаю тебя. Так. Зноў жа, сёння не зусім звычайны стрым, таму што я буду вельмі сканцэнтраваны на тым, каб адзначыць. Гэта сёння будзе планаванне таго, што буду рабіць далей. Перад вами зараз гэта літаральна будзе тая ж версія, якую я вам аддам. Але трэба спрыярытызаваць, што далей, што будзе складана рабіць, што не. Я ўжо некаторыя рэчы нават даследаванне зрабіў невялічкае некаторае, і там яны пад пытаннем. Давайте актывуем Disco Elysium. І я павінен яго неяк вось налады. Так, бяру гэта. Гульня подвісла, мне падаецца. Оп, ажыла. Подключиліся. Добра. У нас ёсць зараз нават падключэнне з Твічом. Я яго бачу. Пакуль нічога няма, таму што мы не ў чым, так? Яно таксама можа быць зламацца. Пакуль ён дзіўны нейкая інтэграцыя, там ладно. Nobody wants to die, на яе троіцца 2500. Дык вось, давайте пачнем гульню па новай, але, глядзіце. Якой нюанс? Зараз мы з галоўнага меню нарэшце перасунуліся далей. Тут ёсць моманты, якія ўжо заўважныя, і яны, важныя, скажем так. Я не пра пераклад. Пераклад, ладно, гэта ўсё я разлічваў, што мне прыйдзецца выпраўляць. Некаторыя праўкі я таксама ўжо зрабіў, напрыклад, я не шмат правак учора зрабіў, я толькі мелкае, тое, што мне літаральна ў воку тузала вельмі. Вось гэты розум, псіхіка, фізіка, будова цела і маторыка. Я гэта задзірака, так. Я не памятаю, што там на польскай, але, плюс-мінус адэкватна атрымліваецца. Я збіраюся гэта змяніць ёй насілак хутчэй, але там паглядзім. Вось. Тут было псі па-польску, і яно літаральна пераклала як сабака. Yes. Так успрымаў. Там было роз на польскай, стала ружы, каб вы разумелі. Яно раздзёўбвала нават гэтую штуку, я не вытрымаў, я гэта выпраўляў. Далей, як вы можете заўважыць, гэта ўсё праўкі з тэкстам, мы яшчэ гэта рукамі толькі будзе давадзіцца, таму як дабяруся, так дабяруся, правильно? Якія штукі будзе складана зрабіць? Скажем так, адносна складана. Вось гэтыя кнопкі, вось тут, вось гэта кантинуар, якія зараз на гішпанскай, яны, іх трэба перамаляваць. Гэта не тэкст, гэта малюнак. Гэта ўжо ў працэсе, але да альфа-версіі гатова не будзе, не паспеецца. Вось, я лепей гэта пазней запакую, пазней аднаўленне будзе. Вось. У астатнім, глядзіце, якая яшчэ, гэта хутчэй за ўсё было відавочна, але давайте я сабе кнопкі адзначу, проста як пункты, як зрабіць. Кнопкі, так. Гэта я ведаў, гэта вядома, кнопкі, увогуле пераклад тэкстур, калі шчыра. Там ёсць, усе кнопкі з'яўляюцца тэкстурамі, але не ўсе тэкстуры гэта кнопкі. Пераклад тэкстур. Ёсць яшчэ нюанс. Ёсць такі, зараз мы пойдзем на экраны, з якімі ёсць нюансы, якіх не было, напрыклад, вы пабачце, там на ангельскую пераключуся, будзе плюс-мінус зразумела. Вось, мы створым уласнага персонажа, таму што гэта два дадатковых экрана яшчэ. Змена атрыбутаў. Вось гэта int1 ігнаруйце, мы зараз да гэтага дойдзем, я учора эксперыментаваў, спрабаваў зразумець, у чым праблема, так? Там разумнасць, увогуле, па ідэі, павінна быць розум, але няхай разумнасць пакуль будзе. int1 я дадаў спецыяльна, каб зразумець, дзе які тэкст. У астатнім, глядзіце, бачыце тэкст, так? І тэкст, калі пераключыцца на ангельскую нават, ён трошкі ўніз споўз. Вось гэты тэкст, але, хутчэй за ўсё ёсць нейкая мадыфікацыя ў гульні, якая спецыяльна яго опускае. Ён не павінны быць. Альбо, наадварот, ён быў падняты спецыяльна ў гульні, але нейкая дзівосная, карацей, штука. Трэба яшчэ гэта даследаваць.
паглядзець, што не так. Таму што гэта не зусім тое, на што я разлічваў. З іншым шрыфтом яно выглядала лепей, але сам шрыфт не вельмі падыходзіў. Гэты шрыфт больш падыходзячы пад арыгінал. Ну, ён такі больш квадратненькі, скажем так. Вось. Таму яшчэ шрыфты трэба паглядзець вось канкрэтна гэтыя месцы падняць нейкім чынам. Можа быць увесь шрыфт у гульне, вось гэтай шрыфты гэта прыйдзецца паддымаць, таму што ён чамусьці вядзе сябе вось так дзіўна. Вось, ну, з іншага боку, астатнія. Глядзім, слабая, фатальная, сярэдняя, і там у нас выдатная, і там фантастычная, по-моему, нешта такое, так? Не, выдатная гэта... А яно выдатна і выдатна пераклала, так? Добра, ну, гэта... Зноў жа, пераклады — гэта адносная такая рэч. Пераклад я буду ўвогуле над гэтым працаваць, гэта было вядома. Мы ведалі аб гэтай праблеме яшчэ да таго, як пачалі ўвогуле працу на... Да таго, я нават не уяўляў сабе, што яно будзе супер добрае. Пры гэтым у аўтаматычнага пераклада самае складанае яго месцы — гэта кароткія фразы. Па тыпу адно слова яму перакласці без кантэкста складаней, чым цэлую фразу там доўгую. І што ёсць плюсы ChatGPT, што ён некаторыя ідыёмы нармальна перакладае. Google Translate і на маіх тэстах паказаў горшыя вынікі на нейкіх абстрактных рэчах, калі абмяркоўваюцца. Ён вельмі канкрэтна, так скажем так, перакладае. Наконт int 1 зараз перайдзем. На гэтым экране, у прынцыпе, падняць шрыфт. Падняць exa 2, я нават назову яго, таму што гэта шрыфт exa 2. Exa 2. Гэта наступная яшчэ штука. Прыярытэты я пакуль сабе не буду ставіць на тое, што, ну, пераацаню, скажем так, свае прыярытэты і будзем вырашаць. Так, Артемій, вітаю. Я нават не марыў, што ўбачыў хаця б спробу перакласці дыска на беларускую. Ён ужо ёсць, літаральна ўвесь. Ну, я яго выкладу альбо ў гэтыя выходныя, альбо на наступным тыдню. Я не ведаю, як выкладваць на Nexus Mods. Я буду разбірацца гэта. І... Так. Паспрабуй падсаліць запыты. Што ты маеш на ўвазе? Пад дакладней мармоль, калі ласка. Вось. Так што, не, Артемію, ён літаральна ёсць, ён літаральна на маім кампе зараз. У мой камп'ютар, маліцеся, каб за маім камп'ютарам нічога не здарылася ў бліжэйшы тыдзень, таму што ніякіх бэкапаў у мяне няма. Ось. Такая штука. Ну, int 1, давайте я зараз покажу вам самае цікавае, што я учора для мяне было адкрыццём, і я здзівіўся. Мы пераходзім на экран з персанажамі, унутранымі персанажамі нашага героя. Вось, глядзім, так. Вось гэтыя нашыя усе эмоцыі маюць подпісы знізу, і гэтыя подпісы перакладзены. Але чамусьці гульня гэта не ўспрыняла. У мяне ёсць две тэорыі. БК праб'е наўпрост зараз. Добра, дамовіліся. Так. Ну, у мяне захавана не ў самой гульне, у мяне ёсць бэкап асабіста ляжыць як бы на тым жа самым кампе, то бок на іншым дыске, на гэтым жа кампе. Спадзяюся, два дыска не спаляцца. Я яшчэ чакаю ўсё на... Я збіраюся дома паставіць невялічкі сервер, на які рабіць бэкапы не толькі вось гульні, а яшчэ стрымоў, каб калі што, у мяне быў свой асабісты архіў, таму што, ведаеце, не вельмі я давяраю Ютубу, што ён не возьме і выдаліць мае відосы. Ну, ось. Таму хацелася свой асабісты зрабіць сервачок. На жаль, я чакаю на яго дыск ужо месяцам, але каціцца да мяне. Так быў страчны пераклад Злодзея 3. Дыск з гатовай працай паляцеў. Адстой. Ты перакладзі сеттингс, улічы, што мы перакладаем гульню дыск Elysium. Я спрабаваў, я прыбраў гэта. У мяне спачатку першая моя версія была якраз такі з тым, што ты перакладаеш гульню дыск Elysium, але на 10-20 перакладаў ён выдае так наступнае. Вы бачце, я не магу перакладаць гульню, ну, па тыпу, на якую ёсць аўтарскія правы. То бок ён з 10 запытаў на адзін мне поўнасцю запорвае пераклад, і я потым забіў. Ну, па тыпу, я іх выпраўляць складаней, чым проста пакінуць. Не настолькі паляпшаецца пераклад вам, каб гэта таго варта было. Так што... Вось. Я спрабаваў з кантэкстам. Вось, ну, вось гэты кантэкст, зараз ён дэвелопер па тыпу кантэкст ёсць, і вось ён мяне падмануў, карацей. Вось. А наконт int 1, зараз давайте, вось, памятаеце, я там паказваў?
Разумнасць. Слова разумнасць я пераклаў, ёсць два месцы ў гульне, дзе нягледзячы на тое, што гэта адно і тое ж слова, ёсць два радкі, які адзін з іх, ну, оба з іх з'яўляюцца розумам па тыпу інтэлектам, і адзін з іх я паставіў перад аднім з іх. У мяне чамусьці вось гэта квадратамі пайшло. Бачыце вось гэтую штуку, яна квадратамі. Давайте націсну. Бачыце? Int 1 разумнасць. Яно перакладзена. Гэта той же самы радок. Другі радок я пераклаў як int 2 разумнасць. Спецыяльна, каб зразумець, чаму ў мяне тут квадраты, таму што гэта выглядае як паламаны шрифт. Вось, наконт паламану... нагадалі, там зараз вернемся да паламанага шрифта яшчэ. Бачыце вось гэты квадраты? Гэта паламаны шрифт. Гэты шрифт па выглядзе, то бок у яго проста няма кірыліцы на гэтым. Я спрабаваў зразумець, таму што шрифты-то я пераклаў усе. Я пераклаў усе, там 7 шрифтоў, 8 шрифтоў, я пераклаў 6 з іх. 7 і 8 гэта дыслексічны шрифт, які толькі для, ну, калі пераходзіш у рэжым дыслексіі. Вось, то бок ён не выкарыстоўваецца ў гульне ў іншым выпадку. І вось глядзіце, ангельскае я змяніў надпіс, каб зразумець, у чым праблема. І надпіс, калі я дадаў вось гэта int 1, яна ангельскі літары разумее. Пры гэтым на маім жа шрифце, то бок гэта шрифт, які я ўставіў у гульню, вось гэты шрифт, вось он тут знаходзіцца. Яго бачна, яны супадаюць, і я не магу зразумець, чамусьці вось гэтая штука, яна тут канкрэтна кірыліца ляціць толькі тут. Яны, магчыма, у гульне дзесьці пераапрацоўваюць гэты надпіс, канкрэтна гэты надпіс, таму што int 1 разумнасць ёсць яшчэ вось тут. Бачыце, вось тут яна ёсць. Яна таксама нармальна. Вось. Яна ёсць на гэтым жа шрифце вось тут. І чамусьці яна не працуе. Вось гэта цікавая рэч, якую я яшчэ не зразумеў, чым праблема. Я падумаў, я такі адзін дурны. Я полез на пераклад на гэтым самым. Дайце-ка мне момант. Я зараз паведамленнічкі трошки прыбяру. Перашкаджаюць. Я полез у украінскі пераклад, таму што, ну, у іх жа таксама кірыліца, правильно? І ў іх, хутчэй за ўсё, была бы такая же праблема. Там таксама модам зроблена. І як апынулася, ну, ва ўкраінскім перакладзе гэта таксама не выпраўлена праблема канкрэтна з гэтым надпісам. Потым ён паўсюль нармальны, толькі вось тут. Незразумелая халяра, карацей. А будзеш прымаць праўкі для пераклада? Ну, я буду прымаць праўкі толькі тады, калі сам, ну, скажем так, я жадаю свой праход зрабіць па тэксту. Так? То бок, ну, сэнс мне зараз адправак, калі я ведаю, што гэта я буду выпраўляць. Я ж не вытрымаў. Я выправіў уже некаторыя праўкі, я не вытрымаў, тут было нешта па тыпу выбіраць нешта такое ў галоўным меню. Я пайшоў выправіў. Я зараз стрымліваюся, каб не сядзець і не выпраўляць гэта ўсё. Вось, я наўмысна гэта раблю. Я жадаю вам аддаць хоць якую версію, каб потым сядзець і рабіць палепшаную, скажем так. І паляпшаць пакрыху. Таму адправак мне зараз сэнсу няма, я лепей перакладу на сваё меркаванне, ну, па тыпу на мой узровень, можа не самы лепшы ўзровень, але хоць які, і потым я буду прымаць усе праўкі, якія мне толькі прапануюць. Я бы зараз больш сканцэнтраваўся на тэхнічных праблемах, як вось гэтая. Вось, гэта тэхнічная праблема, якую я жадаю выправіць. Ось. Але, на жаль, я думаю, што яна будзе шмат энергіі ўйдзе толькі на вось гэты надпіс адзін, на які, ну, з іншага боку можна перажыць без гэтага. Ну, няма і няма нармальна тут. Як бы, і калі рашэння яшчэ ні ў кого няма пакуль. Так, а там же яшчэ ў наладах было нешта пра шрифты для тых, хто пакутуе на дыслексію. Так, на жаль, на дыслексічны шрифт я не перапакоўваў, таму што лічыў, што для альфа-версіі, для самай-самай такой сырой версіі гульні, можна пакуль абысціся, таму што працэс перапакоўкі займае некалькі гадзін. Ну, па тыпу 2-3 гадзіны часу, калі адзін шрифт перапакаваць. І я даведаўся, што зараз я нават у польскую забыў запакаваць одну літару. Зараз ось, бачыце ў польскую? Вось гэтая адна літара, такая па тыпу, як C з апострафам зверху, з рыскай. Я забыўся яе запакаваць. І гэта 3 гадзіны будзе майго часу ў гэтыя выходныя, каб толькі вярнуць яе назад. Ну, па тыпу, каб яна там зноў апынулася. Гэта адна літара, якую я прапусціў. Па-мойму, яшчэ ў турэцкай ёсць недахоп некаторых. Ну вось, у турэцкай таксама ёсць варыянты. Вы бачыце, у турэцкую я таксама спрабаваў запакаваць, зараз гэта не паказнік. Таму у турэцкай таксама запакаваны беларускі пераклад, так што яго там яшчэ перапакаваць прыйдзецца. Так, вернемся назад. Я тэставаў на іспанскі і давайте ангельскі браць. Ну вось.
Латинкой придется. Латинка была бы самым простым вариантом. Я бы, може, нават для латинки покинул бы оригин... А, не подойде. У латинцы, по-моему, використовуються... А, ні, у нас же нема такого особистого символя ніякого, якого нема у польській, наприклад, так? Тому латинка може бути просто так упихнуть, як... Латинка потенційно може бути самим простим варіантом, у сенсі того, що я можу просто її без шрифтов запакувати, і замість, наприклад, там, той же польської, наприклад, або нечто такое, і вона буде добре виглядати. На усе концовки треба пройти, каб перепроверить. Наконт перепройсти, там питання. Ну, по типу, я ж сиджу з файликами просто з текстом, тому, ну, як мінімум, перші рази, коли я буду перекладати, перші, не ведаю, колькі ітерацій, пакуль я не прийду до ўзроўня, що не можу нічога з текста виправити лепей, мне прийдеться проходити гульню, каб контекст зразумець. Вось такія праўкі мне патрэбна будзе дапамога лавіць, таму што калі дзесьці кантэкст не сыходзіцца, у меня ж разбітыя фразы, яны ж не звязаныя ніяк паміж сабою, ні адказы, ні, ну, то бок, у мяне няма такого, што вось адзін персанаж, і у мяне ёсць усе яго фразы. Не, альбо фразы ўсяго дыялога. Не, у мяне просто ўсе дыялогі, усе ў адным месцы просто паміж сабой. Так. По-моему, я запакаваў такое, такое я запакоўваў, Z не запаковывал, по-моему. Я зараз могу поглядеть, зараз я вам скажу. У меня есть шрифт. Так, я нават хутенька гляну. Бо гэта можа быць добрай падставай адразу. Бо я жадаю як мага менш перапаковваць шрифты, шчыра. Ну, я не жадаю іх перапаковваць, гэта задзёўбвае. Я лепей за адзін раз запакую ўсё, што мне толькі ў галаву прыйдзе, і пакіну як ёсць. Вось. Так. Зараз я чатку Твіча адчыню, каб просто скапаваць гэтыя сімвалы. Зноў жа, сёння у нас не зусім звычайны стрым, у нас не стрым, на якім я буду прям гуляць, хутчэй за ўсё. А можеш, калі ласка, па-азерскі, можаш даслаць яшчэ раз гэтае паведамленне? А, не, пачакай, не, ўсё, я знайшоў, як вырашыць. У мяне ёсць. У вас там нешта дрыгаецца, так? Гульня, альбо нормально? Не, выглядаю, вам нормально выглядае, мне прагляд дзяўбецца. Так, у такога няма, я яго не пакаваў. S такога няма, не пакаваў. У мяне розныя Z, тут я іх варыянтаў 6 запакаваў, але гэтага не запакаваў. Так, усіх гэтых 3 літраў у мяне няма, мне прыйдзецца іх запакаваць. Давай я іх сабе адзначу у нататкі. Так, вось так літаральна іх скапую. Вітаю, Нернурем. Тестируем, так, конкретно больше тестируем, чем гуляем. Так что я тут рассказываю, какие проблемы я стыкнулся, рассказываю, чым ёсць складанасці, што буду расстаўляць сабе прыярытэты, як перакладаць. Вось. Давайте скончу з гэтым самым, з гэтым разумнасцю, так, конкретно тут. І вось чамусьці яна не чамусьці шрифт тут нейкі дзіўны, то бок ён не дзесьці закапаны яшчэ ў гульне, нават не ў файліках перакладу, то бок як халера яго відаць, дзе яно ляжыць. Ось, гэта хутчэй за ўсё дзесьці глыбока ў гульне, і гэта магчыма раскапаць, але прыйдзецца пагалупацца. Тое ж самае датычыцца, бачыце, вось гэта, напрыклад, энцыклапедыя, так? І вось канкрэтна малюнкі. На малюнку ёсць два станы. Па тыпу ўключаны, выключаны, так? Вось, ну, калі я перахажу, яны два станы ёсць. У мяне ёсць падазрэнне, што вось гэта не пераклалася, таму што гэта альбо малюнак, альбо гэты тэкст запакаваны ў гульню, а не ў файлікі перакладу, якія выкарыстоўвае гульня. Я кранаў толькі файлікі перакладу. Вось, і вось гэтая штука трэба будзе яшчэ вызначыць, так што давайте яшчэ сабе ў нататкі дадам, як бы іх назваць, партрэты, яна у нас, у іх ёсць названне, назва ўвогуле, навыкаў, вось, партрэты навыкаў. Ёсць. Адзначылі сабе? Так, не, пачакай, гульня. Вось, гэта ёсць. Добра. Астатняе у нас. Вось гэта int1, int2, яны будуць трошкі нас раздражняць, але зноў жа, гэта я пакуль шукаў, разбіраўся, што з гэтага дзе выкарыстоўваецца. Ну вось зноў жа, int1 разумнасць тут нармальна паказваецца з гэтым шрифтом, а вось тут чамусьці не. Вось тут не. А вось псіхея, якая псіхея падрымалася, будова цела і маторыка нармальная, блін. Халера. Ну ладно.
Зноў жа, гэта пойдзе як ёсць у альфа. Я, ну, зразумела, я прыбяру гэтую int 1, int 2, але збольша... Ну, і хутчэй за ўсё, калі што, замяню ўсё ж такі, ўжо міма праходзіць буду, замяню разумнасць на альбо інтэлект, альбо розум. Тут, мне падаецца, розум больш падыходзіць. Ужо адразу рэдагую. А раз уж я тут міма. Ну, вось, давайте сабе аберем нейкі скіл, без розніцы. Давайте... Рыторыка, няхай будзе. Паехалі ў гульню саму. Я зноў жа, мы не будзем паглыбляцца ў гульню ў сэнсе у адчуванні, я не буду наратыўнічаць сёння увогуле. Сёння я вельмі сканцэнтраваны на тым, каб проста паглядзець, што, дзе, якія праблемы, можа, якія праблемы яшчэ знойдзем, і будзем іх, ну, абмяркоўваць на гэтую тэму, што ў нас як атрымліваецца. Верш у пачатку, гэта ўсё малюнак. Гэта таксама будзе выпраўлена, калі будуць тэкстуркі перакладзены, то бок разам з кнопкамі, і ён жа таксама і будзе. There is nothing, only warm primordial blackness. Your conscious ferments in it, no larger than a single grain of malt. You don't have to do anything anymore. Вось што характэрна, я гаварыў, што ChatGPT даволі неблага у сэнсе, ты іспанскі добра ведаеш? Фантомная памяць пра іспанскі прачнулася. Я іспанскую не ведаю ўвогуле, гэта адна з прычын, чаму я пакаваў гульню. Гульня перакладзена з польскай, але запакаваў я ў іспанскую, таму што я жадаю, каб мне была магчымасць праглядзець і польскую, і ангельскую, і там, ну, яшчэ якую-небудзь. Я менш за ўсё разлічваў на іспанскую, што я, ну, па тыпу веду нулявыя, вось ідэальна, я туды і запакую, карацей, гульню, таму што лепей я пакіну іншыя мовы, на якія магу таксама паглядзець. Вось, калі мне будзе ў галаву прыйдзе думка параўнаць іх. Я бы ўвогуле жадаў аптымальным, самым якасным варыянтам было бы дадаць мову ў гульню. Так, можна зайсці ў іншых лацінках. Я спрабаваў спачатку запіхваць усе сімвалы з розных моў, але ёсць такая яшчэ праблема. У гульне памеры атласаў для шрифтоў даволі маленькія. Я нават для таго, каб працавала ўсё, я павялічыў гэтыя атласы памераў, каб умясціць тую колькасць літар, якую я запакоўваў. Гульня разлічана на даволі маленькія атласы, 512 на 512 там пікселей. Вось, таму я не магу запіхнуць, я бы запіхнуў увогуле ўсе літары, каб у мяне была такая магчымасць, і проста не дзяўбаў бы сабе галавы, але гэта нават не тое, каб павялічае пра больш гульню робіць, гэта такая праблема насамрэч. Памяць з'ядае гульня тады больш, але вось так, гэта не такая вялікая праблема, я магу гэтым жыць. Вось, а праблема ў тым, што атласы абмежаваны, на жаль. Так. Недобра, зусім трошкі некалі падвучыла, мне вельмі падабалася, але я забываю вельмі хутка, там засталось толькі тень памяці. Ну, вельмі разумею, у мяне ёсць адна такая мова, якую я як бы вучу, а як бы не вучу зараз. Я думаю, што калі я перастану яе вучыць, я хуценька на яе забудуся ўвогуле нахрен. Так, наконт, да, я ўжо жадаў вам сказаць, ChatGPT няблага дае рады з доўгімі тэкстамі, то бок там, ну, плюс-мінус няблага. Там не спалучаюцца словы паміж сабой часта, але агульны сэнс захоўваецца. І мы яшчэ пабачым, гэта, калі што, адна з найлепшых фраз, як перакладзена. Літаральна, ну, не яшчаркавы мозг, таму што ён на польскай літаральна па тыпу мозг яшчарыцы, так? А старажытны рэптылій мозг, ён літаральна гэта і гаворыць збольшага. Ось. І ось калі ідуць кароткія фразы, яны даволі незвычайныя, так? Вось, ніколі пра нігды. На польскай там, ну, калі будзе магчымасць, я пераключуся зноў на польскую, каб альтэрнатыўная мова была, ну, зараз толькі ангельская. Яно там па тыпу, ну, ніколі, ну, нешта такое можна перакласці, альбо яшчэ неяк. Не памятаю дакладна польскі варыянт, зараз магу скусіць, але, па-мойму, там нігды пры нігды, нешта такое. Вось. Never ever ever, baby. Дыназаўравы мозг. Ну, не, у гэтага ж ёсць тэрмін. Ну, ён Ancient Reptilian Brain, у гэтага ёсць дакладны тэрмін, яго трэба пагугліць проста. І нормально можна.
Увогуле, It is utterly void of struggle. No ex-wives are contained within it. тут у гэты пераклад таксама вельмі неблагі. Насамрэч на польскай там ну, тут адзінае слово, якое не пасуе, гэта вось не ўтрымліваюцца. Ну, тыпу, тут няма ніякіх экс-жонак. У астатнім гэта збольш... Ага, вы бачыце, я можа перашкаджаць спецлідараў, я зараз зразумеў, там ён якраз. Давайте я яго піхну кудысьці зараз. Спецлідараў. Я зараз зразумеў, што у вас там літаральна справа зверху, тут жа у нас тэкст ва ўсё. Давайте вось сюды пакуль. Няхай тут будзе. Сёння. Вось, бо самае асноўнае, што мы будзем сёння сачыць, яно будзе знаходзіцца якраз такі ў гэтай частцы экрану, таму я перанесу. Вось, так што ў прынцыпе, як бы і няблага. Магло быць горш. Я думаў, што будзе горш, яно адначасова і лепей, і ну, цуда не здарылася, але ўсё ж такі гэта вельмі неблагі пераклад. Yes, it is. Вось. Ну і тут тое, што я вам гаварыў ужо. Час ад часу вылазяць такія моманты, што ён робіць, мы так па-беларускі не скажам, так, але ён, ну, можна сказаць, ніхто не забараняе, правильно? Але ж ён месцамі такі, я не ўпэўнены, як гэта перакласць, таму я пакіну плюс-мінус кальку, альбо прыдумаю свой варыянт з польскай, там такога будзе яшчэ шмат. You got it, sweet brother. Nothing upon nothing upon nothing. Так, нічога на нічым і нічым залітае. Вось гэтая фраза яшчэ там нармальная па-польскі, і тут ён трошкі не адолеў. Мне нічога не падабаецца, але фраза пабудавана па-іншаму, мне падабаецца нічога. I know you do, baby. I know. Coming right up, sir. Smooth passage. Памятаеце, мы абмяркоўвалі па тыпу, як яны, гарады. Вось зараз будзе гэтая фраза з гарадамі, Ніхуячынск па тыпу вось гэта ўсё. Гульня, ну, ChatGPT увогуле не ўмее ў лаянку. Ён не ведае пра яе існаванне, прынцыпова не ведае. З яго яе не выціснуць амаль. Ну, там рэдкі выпадак, калі там атрымаеш яе, і гэта хутчэй выглядае як нечаканка. Ён часцей не матюкаецца, так? І там ёсць фраза, зараз вось... Тут фраза на ангельскам «Alone see, let's go». Увогуле тут па тыпу лепей пакінуць проста Alone see як ёсць, таму што гульня увогуле шмат нацыянальная такая. Яна часта выкарыстоўвае фразы французскія, нямецкія час ад часу з'яўляюцца, яшчэ якія-небудзь, латыні выкарыстоўваю. Я думаю, гэта увогуле дадае флёру ў гульне, але гэта маё асабістае меркаванне. Я бы увогуле такія фразы некаторыя пакідаў, а тым больш, што Alone see не мае добрага аналага, ну як бы яго мы не перакладалі. Ну, ён проста не будзе нават і набліжацца да адчування, скажем так. Так што можа мае сэнс яго пакінуць увогуле, як ёсць. All right. Nothing town to fuck all borough. Вось гэтая фраза. Фраза размова Ancient рэптыльяга мозгу ідзе пра наконт таго, што мы накіроўваемся ў далёкі шлях, так, ну, па тыпу, у бездань. Проста ляцім нахрен у бездань. Сэр, падрыхтуйце ваше месца, мы зараз адпраўляемся, наступны прыпынак па тыпу улетаем, так? І мы пагаджаемся з гэтым, і потым ідзе, ён такі працягвае вось гэты адыгрываць роль істоты, якая, ну там, вядучага, не ведаю, цягніка. Вось, і ён гаворыць, што адпраўляемся з Носінгтауна, то бок Ніхуячынска. Не, пачакайце, гэта ў нас быў Нідзегрудак, вось, ад Нідзегрудка да Факолбароу. І тут атрымліваецца, тут на ангельскай выкарыстана таун і бург, ну, па тыпу, як канчаткі гарадоў. У польскай абышліся наступным. Там было па тыпу нідзе гораду, па тыпу, нешта, нідзе горад, да Нігдылянды. Нешта такое, оно літаральна у нас атрымалася тут. Вось, Нігдзіева ў Нігдыляндыю. Ну, яно паспрабавала польскую гэту перакласць, ну, атрымалася, як атрымалася, так? Але ў ангельскай, калі прыглядзецца, трошкі пра іншае. Гэта ўсё яшчэ нічога горад, то бок горад з нічым. Проста матюковы варыянт з лаянкай і без лаянкі. Пры гэтым Насінгтаун больш нагадвае як паўднёвую частку назву горада ў паўднёвай Великабрытаніі, а Факолбароу гэта
вельмі шатландская такая штука, таму што ну не ведаю, факол я чуў значна больш ад шатландцаў, і плюс бургаў на поўначы Брытаніі, наколькі мне вядома, значна больш, той же Эдинбург. Вось. Так што у прынцыпе мы не можам гэта ідэальна перакласці, але ўжо ідэі мы там накідалі у нас атрымаўся варыянт ад недзе грудка да ніхуячынска. Вось. Ну, лайнцы прыйдзецца вучыць гэты пераклад, поўнасцю перапісваць усё ж дзе лайнка, таму што не ўмее ён лайнку. Ён проста спецыяльна абыходзіць усе словы з лайнкай, і гэта яшчэ вельмі ачмурэнныя там варыянты, таму што яны на польскай без лайнкі былі перакладзены, таму ён нешта адолеў. А там, дзе гаворка пра каўно ідзе на польскай, там мы ўжо нічога не пабачым. Вось. Добра, паехалі далей. Прашу вярнуць вялікую цішыню. Ці ж пажадалі бы вы падняць стандарт падарожжа да версіі ў адзін бок? You want me to upgrade that into a one-way trip, sir? Не спыняйся, спявай далей, спявай мне песню смерці. The song of death is sweet and endless. But what is this? Somewhere in the sore, bloated man meet around you. A sensation. Таксама даволі няблага. Адзінае, што дзесьці у акружаючым цябе балючым запухлым чалавечым мясе, так, somewhere in the sore bloated man meat навокал цябе. 10 замест 10 і, ну, такія вось праўкі. І правіць туды халеры, насамрэч. Але з іншага боку, як бы усе праўкі, яны даволі відавочныя. То бок, гэта не па тыпу я буду займацца нейкай... Мяне радуе тое, што я не буду займацца 60-70% адсоткамі працы перакладчыка. То бок, тое, што якраз такі на стрымак і бясконца раблю, так? Бо гэта можна за 2 гадзіны ўжо і стаміцца нармальна, так і за 3 гадзіны, і доўга гэта працягваць нельга. А тут выбар праўкі літаральна, ты бачыш тэкст, бачыш арыгіналы такі, ну, вось гэта ўвогуле не супадае, проста рэдактура, скажем так. І гэта будзе большая частка ўпраўлення ўсяго перакладу, калі ён стане ў плюс-мінус такі ўжо чалавечы, скажем так, стан. Потым уже ідзе думкі наконт таго, можна ли гэта неяк палепшыць, зарабіць яго нейкім больш мастацкім. Like a fly to the ointment, your conscience sticks to it. The limbed and headed machine of pain and undignified suffering is firing up again. You can take it. Я трошки... О, у меня сила воли проснулася. Ты зможешь, ты майстер, там чемпіон? Ти чемпіон було. Так. У тебе атрымаецца, ты чемпіон. Ты зможеш, ты майстер. О, мамо, дапамажы да маёй шыі нехта замацаваў галаву, а я ў яе ўнутры. Давайте The stench of liquor rises from your mouth, and with it, an ungodly headache. Ну ось, в прынцыпе, таксама няблага, я... Мне ж... Каб вы разумелі, дыялогі таксама яшчэ... Магчыма, усе дыялогі я праганю праз более дарагую мадэль, але пытанне, ну, там, хутчэй за ўсё, паляпшэнне будзе, гэта не так доўга, насамрэч. Зараз уже, калі у мяне ўсё адпрацавана, я магу гэта зрабіць за, можа быць, гадзін 5. Поўнасцю усе дыялогі перагнаць у гульне. Поўнасцю іх па новай перакласці і запіхнуць назад у гульню, у сэнсе. Вось. Бо ў мяне ўсё для гэтага падрыхтавана. І я вось думаю, што ці шмат ли я выйграю з больш дарагой мадэлі, бо мадэль як бы тая ж самая. Там у ChatGPT зараз 4-я версія, якая плюс-мінус умее ў беларускую. Вось гэта результаты яе працы. Але там ёсць версія міні, якая больш танная, і ёсць па тыпу поўная версія, якая больш дарагая. А розніца, калі я эксперыментаваў, то розніца была, можа, паляпшэнне ў адсоткаў 5-10. Вось, ну, з усіх прыкладаў, якія я перабраў, там нешта, толькі некаторыя з іх былі хоць што-небудзь лепей. Ну, то бок, і та сам складаныя былі вельмі мастацкія нейкія моманты, якія трошкі былі лепей гучалі мне на больш дарагой мадэлі. Але нават гэта ўсё ж такі можа быць дадатковая гадзіна працы, якую варта зрабіць, па тыпу, калі нават зрабіць за 5 гадзін. Гэта можа потым на рэдактуры выратаваць пару дзён, напрыклад. Ну, ось, гэта таксама гучыць як пазітыўная штука. Ну, дапамогі, ратуйце, адрежце мне галаву, я спрабую забіць усю астатнюю частку сябе. Твою чэрап. Trying to force your eyes open. It's a sound, a clarion call from hell.
Прачнемся нарэшце у гэтай гульні. Персанаж у нас абы што, я там не стараў яго з нейкай пэўнай мэтай, я нават не ўпэўнены, дзе мае параметры знаходзяцца. Давайте... А, у меня зараз ні квесту, ні халеры няма. Ну добра. Персонаж трошки адшумняў. Та вялікая бутэлька чырвонага камандора пустая. Добра. Здаецца, што нехта вырваў касету з плеера падчас песні. Гэта ж пульны магнітафон, я ж усё яшчэ ўключаны і круціцца без стужкі. Так, давайте параметры. Яны ўсё яшчэ паламаныя тут у нас. А, ну вось яно будзе нас на гэтым экране ўсё раздражняць бясконца, мы не будзем бачыць. Блин, гэта файна было б разабрацца, што за халера тут адбываецца, чаму яно шрифт гэта. Канкрэтна тут усе шрифты ўжо запакаваныя. Я не разумею, чым прыкалдэс. Гэта магчыма ў самой гульні яшчэ прыйдзецца нейкі файл за асетамі замяніць. Непрыемна. Ну ладно. Так, ну астатняе у нас пакуль недаступна, калі дабяремся да квестаў нейкіх. Утрымлівайце там, каб падсвяціць. А, ага, добра, я забыўся ўжо на гэта. Вопратку, казалося. О, вопратка з'явілася. Вы атрымалі прадмет. Дыска... Што? Дыска марская вопратка. Добра, а ў ангельскім варыянце? Диско S. Угу. Якая она, блин, морская, блин, Лера. Эсприт декорс. Галогеновые водяные знаки на ней находятся. Ну, давайте. А, почекайте-ка. Мне там подалося? Шия, окуляры, обуток, рука, кули. Добра, ключи, левая рука, штаны, кашуля, куртка, шапка. Ну, окей. Вельмі глыбокая метафора. Так, ну, калі ідзе хоць якая лаянка, то адразу ўсё ідзе нахрен просто. Взаимодейние, інструменты. Выглядае на тое, што нехта зняў гэтую саколку. Саколку? Як скурус даўно вымерлага. Я просто, ведаеце, мяне ChatGPT час ад часу збівае тым, што мне падаецца, гэта настолькі упэўнена выглядае, што я такі, блин, можа я слова не ведаю. Але ж зноў жа потым саколка кашуля. А, то бок ёсць такое слово, так? Я просто яго не ведаў. Але час ад часу ён просто прыдумвае слова. І прыходзіцца лезці ў слоўнік, каб упэўніцца, што слова існуе, таму што яно можа не існаваць. Такое магчыма. Увогуле, я вось не памятаю, мне пра прыклад зноў жа. Забыўся, мы ў папярэдні раз абмяркоўвалі. Што потым проста прыдумаў ChatGPT слова, якое нідзе не існуе. Ні ў водным слоўніку ніколі не існавала. Нават падобных слоў у інтэрнэце няма. Так, на спине і правым рукаве з'явіўся таямнічы белы простакутнік. Мне падаецца, ён не з'явіўся. У яго ёсць, но па тыпу яго на спине і правым рукаве знаходзіцца таямнічы белы простакутнік. Добра. Яно так толькі ў аднаго параметра? Так. Так, вось у гэтым прыкалдэс. Яно толькі ў аднаго параметра. Яно пры гэтым int1, вось гэта, яно нармальна перакладзена, то бок гэта той же самы радок, я яго па вось гэтаму int1 і вызначаю, так? Таму што ёсць, напрыклад, int2 разумнасць. Бачыце, вось гэтай падказцы ёсць агулам int2 разумнасць. Вось, я спецыяльна праставіў на ангельскай, каб зразумець адрозненне гэтай радкі. Гэты же тэкст, гэты же шрифт, ён запакаваны з гэтым же шрифтом, ён выглядае так же сама. Я правяраў, параўноўваў адзінку, ну, потому што адзінкі звычайна вельмі адрозніваюцца. Гэта тая ж самая адзінка, як і тут. Гэта адзін нахрен шрифт. Я не разумею, што гульня робіць. Мо трэба праверыць. Так, ChatGPT заставляе мяне сумнявацца ва ўсім. Так, вы атрымалі яшчэ прадмет. Штаны. Умельства рабіць. Гэта навык так перакладзены. Трэба будзе яго... Агулам, вось, умельства рабіць, і потым ён перакладзены як уменне рабіць. Я не памятаю, што ён там. Savior Fire. Блин, вось яго бы перакласці ўсё ж такі. Таму што, зноў жа, гэта не ангельская, гэта французская, але нешта... Ну ладно, па тыпу спрытнасць. Я не ведаю, як я прыдумаю яшчэ што-небудзь з гэтым. Player Cut Trousers. Моцна пашыраныя штаны. Ну, у прынцыпе, яшчэ куды не шло. Гэтыя залатавата-карычневыя штаны злёгку пашыраюцца ўнізе. Звычайна клёшы трохі шырокі ўнізе, але гэта зусім іншае. Гэта чыесьці абасцыкаць
Оплодотворить штаны для вечеринок. Что? There is someone piece soaked. Come stand... Окей, яны літаральна абасцаныя у... Ну, карацей, так. Так, саколка, трыкатажная майка без рукавоў і каўняра. Алкагалічка. Угу. Калі што, яно даже нават не абасцыка... І гэта яшчэ не блага, ну, па тыпу, ён амаль пераклаў. Або абассаныя штаны. Для вечарынак. Гэта ж наша траханне, абасцыкаць у нас ёсць. Так, здароўе, маральны дух, ну інтэрфейс выглядае неблага яшчэ. Я думаў, больш за ўсё я бянтэжуюся за кароткія фразы. Яны больш за ўсё балюча перакладаюцца. Аплодотварыць. Так, давайте, зноў жа, я праганю гэта хутчэй за ўсё перакладчык, і мы прасрэм гэтыя ачмурэныя моманты. Я зараз сабе захаваю гэта куды-небудзь, каб на потым можна было паказваць. А то я ж забудуся. Мы так прадзяўбалі лапшу. У нас пераклад лапша, вось гэтая. Для тых, хто не ведае. На польскай там ёсць фраза па тыпу «не то гувна». Ну, па тыпу «не, гэта гаўно». Ну, там літаральна проста фраза вось у гэтым. З-за таго, што ён не ведае лаянкі, ну, ChatGPT, ён літаральна пакінуў, ён проста спрабуе прыдумаць новае слово замест гэтага, таму што проста не ведае, аб чым гаворка. А ён жа ўпэўнены такі ўвесь. І там атрымліваецца «не, то лапша». Ну, вось па тыпу. Вось так і пераклаў. Уніку гаўно ператварылася ў лапшу. Я там яшчэ ў цівтары посціў. Keys are clinking in the pocket of your flare-cut pants. Перацэпцыя. Perception. Ну, дзякуй табе вялікі перакладчык. Perception, ну так, перацэпцыя. Чуеш дрыжачы гук, гэта ключы гудуць у кішэні тваіх расцягнутых штаноў. It Выцягні. says whirling in rags on the aluminium Вось, key. што, ведаеце, што мяне выратавала вельмі? Я вельмі бянтэжуся канкрэтна за Whirling Rags, назву кафетэрыю, якім мы прачнуліся зараз, так? Вы бачыце, для тых, хто не гуляў у гульню і не ведаеце... Чакайце-ка. О, вы забылі прадмет, ключ ад пакоя. Там, бачыце, прадзяўбанае? Нумар. Няўжо я нумар не... Трэба... Я магу польскую зараз раптоўна перайсці? Мне патрэбна польская. Гэта вось важна. Там ёсць нейкі сімбал, які я прапусціў. Пачакайце-ка, у польскай тут просто нумар. Я зараз залезу ў файлік перакладам. Дайце мне момант, гэта важна, таму што выглядае так, што нейкі сімбал не запакаваўся, альбо гэты сімбал прыдумаў гэты самы, ну, ChatGPT зараз. Калі ён прыдумаў, гэта якраз такі той радок, дзе іерогліф, таму нахрен ён ідзе. На героя мяча і магіі 4 9500 управляецца. Яшчэ. Калі што, у нас сёння скончваецца галасаванне, таму калі вам цікава прасунуць сваю гульню у топ сёння, то у вас застаецца усяго 10, колькі у нас застаецца, трошкі больш за гадзіну. Гадзіна 10 хвілін. Так, я зараз адчыню файлік з перакладам. Блин, не туды палез. Так. У мяне гэта не адчынена зараз, таму я пэўны... у мяне ў іншым месцы захавана зараз. Мне ж нічога не адчынена з пераклада гэтага. Дайце мне момант іншай прылады. Я ж стрымлю не экрану, вам не бачна, на жаль, але, ну, як ёсць. Зараз я так зазірну, таму што гэта, магчыма, на трэба будзе. Альбо сімбал нейкі прапусціў. Альбо просто там херня нейкая. Так. Дзе оно? Вось оно. General. Гэта хутчэй за ўсё General. Не, гэта дыялогі. Гэта дыялогі будуць. Дыялогі беларускія. І на польскам тут там напісана ключ до покою. Добра. Вибачте. Тут мне. Вода трошки перешкоджає. Так. Ключ до покою. Ключ. Ну, ти будеш шукати мене? Моє пошук не працює. До око. А чому пошук нормально не працює? Что за херня? Чомусь... Ну, файлик-то здоровенный, перекладу, 25 мегабайт текста. Ну, просто текста. І оно, в принципі, нічого дивного.
Але, блін, я жадаю знайсці. Зараз просто значыць, пакуль я на ім. Таму што гэта можа значыць, ну, зноў жа, гэта можа выратаваць мне 3 гадзіны потым працы, таму. Ладно, добра, чым-небудзь іншым адчынім. У мяне ёсць ідэя, як могу даць раду з гэтым. Я іншым рэдактарам адчыню. Тэкст, гэта тэкст. Дыялогі беларускай. Ось тут. Так, вось тут я тут дакладу. Гэта павінна даць рада. Ключ до. І шукаем. До дзві, до... Не, давайте, ключ до покою. На Dreamfall, The Longest Journey отправляется 2500. Я яшчэ пагляджу, што у нас. Чаму не знаходзіць увогуле такого тэкста? Ключ до покою. Ну. Ладно, яшчэ пашукаем. Ключ до замка, до поимника на смете. До поимника... Блин. Колькі, блин, ключей тут. Там ёсць яшчэ нейкі тэкст? Здобуваеш прадмёт? Не! Усё ж таки гэта... Выбачаюся, я не там шукаю. Я шукаю сярод... Гэта ўсё ж таки я атрымаў прадмет, правильно? Мне патрэбны ўсё ж таки асноўныя тэксты, ну, па тыпу тэхнічныя. Таму што гэта прадмет. Я не там шукаў. Ключ до покою нумар 1. Літаральна? Просто нумар я не запакаваў. Няўжо няма сярод літар нумар па тыпу. Так, я забыўся запакаваць гэта самае, я зараз літаральна яго, ну, не ў гульню дадам, а сабе тут адзначу яго. Не, просто нотаткі. Пакуль нотаткі. Ось гэта сімбаль. Літаральна сімбаль нумар я зараз у чатку кіну. Я думаю, вы ўсе разумееце, пра што гаворка, але вось гэта сімбаля там няма зараз. Ось такія моманты і вызначаюцца. Добра, запіхаю яго потым. Так, на алюмініевым кусці, што? Коўку. Колцы напісана Вірлін Рекс. Дзякуй вялікі перакладу польскаму, таму што ён некаторыя месцы пакінуў проста на ангельскай. І Вірлін Рекс ён проста пакінуў на ангельскай, і гэта мне настолькі спадабалася, што я, магчыма, пакіну, нават калі буду рэдагаваць, я гэтае месца так і пакіну без пераклада, таму што з ім складана яго перакладаць. Яно патып круцячыся ў анучах. Ну, калі так ужо гаворыць, і то не самае удалы пераклад. Тут нават ёсць галоўнае меню, якое я не заўважыў. Ладно. Ад слова кусь, магчыма, кусці ёсць. На ім вывешаны адзін ключ з выяўленым нумарам 1. Ён павінен адчыніць дзверы. Добра. У ванні бачыш бутэлькі, віно, піва і салодкія лікёры. Добра. Дзверы не адчыняюцца. Кашуля. Белая атласная кашуля. Вы атрымалі прадмет, белая атласная кашуля. Тут выглядае ўсё добра. Так. У вас ёсць? Мне цікава яшчэ, як працуе наш гэты. Ну, пакуль я гаварыў пра тое, што магчыма будзе працаваць гэты самы, як ён. Інтэграцыя з твічом пакуль выглядае, што не. Магчыма, інтэграцыю з твічом нешта з ёй патрэбна рабіць, каб яна працавала. Ну, гэта пераклад на яе працаваў. Люстра. На пабітым зламаным умывальніку вісяць люстэрка. Хтосьці узірваў у дзікім парыве мужчынскасці палову крана. Хтосьці адарваў палову крана ў парыве маскуліннай энергіі. Там, ну, такая была арыгінал. З асновы крана фантаніцца гарачая вада, люстэрка ж пакрыта парай. Ты не бачыш свае асобы, толькі контуры чалавека. Раптам цябе даходзіць, што ты не можаш успомніць твар, які хаваўся пад пластом кропелек вады. Сапраўды, нічога? Па-сапраўднаму? Ну, тут паволі, сапраўды. Уся памяць пра то, якім ты чалавекам, каго маеш у сваім жыцці, а нават веды пра свет, патанулі ў пульсуючым... Ё-маё. Каб здагата чытаць. Час ад часу. У пульсуючым у тваіх венах моры спіртнога. Не, у прынцыпе, ну, па тыпу спалучаецца сказ, але занадта доўгі, яго бы трошкі пераасэнсаваць. Гэта не была звычайная п'яная ноч, а этанолавы патоп. Руіны катастрафічнага маштабу.
Этаналовый. Так, то не была звыкла пияцка ноц, а этаноловый потоп. Потоп. Катастрафічнай скалі. Добра. Просто тут руіны, я не ведаю, ён павінен быў просто пакінуць катастрафічнага памеру, ну, катастрафічнага маштабу. Вытраці As ўсё you ад люстравання. slowly reach Павольна your выцягваеш hand руку да towards the паверхні surface люстра. of the mirror. Abort. You clearly have not thought this Унутраная through. імперія. Чакай, You won't ясна, like што what ты you гэтага see не there. прадумаў. Табе не And you спадабаецца never тое, што ты там unbecome it. убачыш. І ты ўжо ніколі не спынішся гэтым быць. Цікавы пераклад, а на польскай што? Не перастанеш тым быць. Ну, у прынцыпе, тое ж самае, так. А у ангельскім просто там ты ніколі не зможаш адмяніць гэтага, па тыпу undo that. Такое было. Складна, трудно. Окей. Разбачыць. Ну, ты, скажем так, тут пытанне не разбачыць, а ну, разбачыць таксама мае сэнс. Просто што ў сэнсе, што ты ён хутчэй за ўсё, што тое, што ты дзеянне, якое ты зробіш, прынясе нейкія наступствы. І не толькі ён не гаворыць пра нейкае па тыпу фізічна ты пабачыш, не пабачыш, так? Ён нейкае абстрактнае, па тыпу табе наказанне будзе за гэта, за твае дзеянне. Зноў жа, люстэрка вельмі важная штука яшчэ, таму што яна ўзгадваецца у гэтым самым у вершы, які ідзе перад пачаткам гульні. Вось. Там, ну, верш пра фуры, якія хаваюцца за люстэркам. Па тыпу гэта іх, ну, калі поўнасцю ўвесь верш яшчэ прачытаць, там становіцца зразумела больш. Па тыпу фуры, якія хаваюцца за люстэркам, яны цябе сажруць. Вось такое. Таму я думаю, тут важна вельмі, калі ўжо там рэдагаваць, то важна будзе пакінуць вось гэтую, скажем так, недакладнасць гэтай праблемы, што ж ты там пабачыш у люстэрку. Так, магчыма, мне спачатку варта дакрануцца да свайго твару, пераканацца, што з ім нічога не так. Давайте паспрабаваць адразу. Просто атрымалася? Добра. Не маеш уяўлення, што такое гэта нешта, правда? А што на польскай? Не маеш паенця, чым есть то coś, правда? Добра. Добры Боже, дапамажы, што гэта? Каб гэта не было, добра хаця б тое, што яно не жыве. У сэнсе. Добра, хоць і же не жыве. Стэнчэнне пасмертне. Чакурвік то есть, добре, хоць аж же не жые. Не, на ангельскай там трошки іншы сэнс. Там трошки па-іншаму фразу пабудавана. Ну, на польскай літаральна мне падаецца гэта. Ну, мой узровень польскай плюс-мінус ёсць, але яно, ну, дакладна плюс-мінус пераклала. Чтобы гэта не было, добра хаця б тое, што яно не жыве. На ангельскай, наколькі памятаю, там было па тыпу, што, блін, мне падаецца, на гэтым чымсьці няма ніякіх прызнакаў жыцця, ну, нешта такое. На твоім твары, відаць, пасля смяротнае зацвярджэнне. Вось наша кацяненне. А кацяненне, якое мне зрабіў Google Translate. Таму што на ангельскам там rigor mortis напісана. Ну, па тыпу, просто латынь раптоўна пачынаецца. А гэты самы, як ён, ChatGPT умее адразу некалькі моў у адным сказе. Google Translate не умее. Ён просто не уяўляе сабе, што такое некалькі, адразу пераключыцца паміж некалькімі мовамі падчас аднаго сказу, і ChatGPT гэта выправіў, скажем так. Таму, ну, тут так-то я з польскай пераклаў, таму тут няма ніякай праблемы было, але мне падаецца, нават калі гэта было бы з ангельскай, ён бы ўсё роўна даў бы рады. Так, а можа, ці гэта твая мана? Мана. Так, што міна. Ага, зразумеў ёсць, па тыпу твой выраз твару. Ты ж, ну, я думаю, просто выраз, па тыпу выраз твару. Ці гэта твой выраз? Ты спрабуеш гэтай тварай зрабіць нейкую міміку? Не раблю яе, гэта міна сама робіцца. Калі ласка, спыніся, гэта жахліва, ты сам сябе палохаеш. Добра, паспрабуем спыніцца. О боже, не можаш спыніцца. Гэта ўжо нават не добраахвотна. Гэтая усмешка прыліпла да тварана. Да твара і не хоча з яго сыходзіць. Тваран нейкі, тваран нармальна. Таму ён не пакінуў міну і адкуль узяў ману. Ну, вось, просто рандомны такі вось момант. Што навогуле азначае? Якую эмоцыю ты спрабуеш перадаць? Быць суперзоркай? Боже ж, я не ведаю, гэта нельга апісаць. Напэўна, павінна выглядаць суб'ектыўна. Баюся, што з думкай аб жанчынах. Чакай-ка.
хіба выглядаць суджестыўна, па тыпу не суб'ектыўна, а прапануючы. Упаўся же змысліў у панях. Так, баюся, што з думкай аб жанчынах. Скарджуся, што я дастаткова добразычлівы, і, напэўна, мне гэта ўдаецца. У такі сумны, зняверны... Што? У такі сумны, зняверны спосаб. У гэтым ёсць нейкая прывабнасць. Што? Сугірэя, że jestem досыць жычлівы. Жычлівы. Не, ўсё ў парадку. І хіба нават mi to wychodzi w takim smutny, zrezygnowany sposób. Jest w tym nieco uroku. Mnie właśnie to pytaється, гэтую фразу мне придется перекладать jeszcze, ну, з англійської jeszcze додатково, тому що для мене ніяк все одно безсенсовна ніяка лухта. То вираз, гэта вираз болю. Давайте, гэта вираз болю. Сумняваецеся. Пачакайце-ка, у сэнсе сумняваецесь. Там літаральна написано «згадзася», ну, по типу «згодны». Так, далей давайте паглядзім тут. Энцыклапедыя нізкія, гэта белы тэст, вы можете яго паўтараць. Заўсёды правал, заўсёды поспех. Ну, ў прынцыпе, вельмі нізкі, не ўлазіць туды. Трэба будзе шрифт мы не замянем ужо, але хутчэй за ўсё прыйдзецца вельмі нізкі, ну, неяк замяніць на штосьці, а то яно просто фізічна туды не лезе. Так. Можна по типу вельмі нізкі, там можа быць ёсць яшчэ ступень по типу немагчыма. Ну, я б хутчэй за ўсё просто пакінуў тут слова, можа, немагчыма. Зноў жа, на нашу фантазію, там, як пашанцую. Ну вось, па-польскі тут bardzo нізкія. Яно ледзь-ледзь улазіць, але ўсё ж таки трапляю. Вітаю, дзед Максим, вітаначкі. Так, энцыклапедыя. Давайте паспрабуем. Цяжкі 13, занурся глыбока ў сваю свядомасць, каб знайсці крыніцу міны. Паходзіш як увесь ты з якога-небудзь кепскага месца ў тваім мінулым. Нічога больш пакуль не ведаеш. Блін. Электрахімія немагчымы ўзровень. Ну вось она адзначана як вельмі немагчыма. Спрабуй сцерці з твару вобраз. Не атрымалася. Занадта позна. Міна запісана ў твою першасярэдняй карэ. Першасярэдняя кара? Што гэта? Ну так, першасярэдняй карэ. Я не ведаю, што гэта кара мозгу, я так разумею, але трэба шукаць тэрмін на гэта. Так, як малюнак на плёнцы. Змяніць яе на іншае патрабавала б маленькага неўралагічнага цуду. Пакінь зараз люстэрку ў пакоі. Дзе наша другасярэдняя, не ведаю. Так, аўтаматычнае захаванне прайшло. Давайте паспрабуем забраць наш гальштук прыгожы. Вентылятор мае два ланцужкі. На канцы аднаго знаходзіцца маленькі вентылятар, другога лямпачка. На адным з лопасцяў якімсьці чынам захіснуўся сапраўды жахлівы крават. Крават? Пачакайце-ка. Крават гэта па-польску. У беларускай выкарыстоўваецца, не? Па-моему, ось крават. Ну, гальштук у нас. Мы же не выкарыстоўваем крават, правильно? І это мне паланізмы зараз не лезуць. І памром мы зараз праверым. Можа, ён трапіў туды за кару? Ты адчуваеш, што ён у сваёй сутнасці твой сябар і хоча зноў прычапіцца да тваёй шыі, каб вы маглі працягваць сваю супольную прыгоду ў гэтым дзіўным свеце. Не ведаеш такога слова. Добра, значыць, гэта ўсё ж такі польскае слова. Гальштук. Ну, добра, бо зноў жа, ChatGPT не заўсёды здольны... Некаторыя... Дзіўная сітуацыя атрымліваецца, так? Калі браць гэты самы Google Translate, ён месцамі больш раздразняючы, чым проста ChatGPT. Дзесьці адзін дае рады больш, у другім выпадку другі. Ну, у выніку па тыпу выбар паміж двума не атрымліваецца. У ідэале іх зрабіць па тыпу, скажам так, аб'яднаць нейкім чынам. Можа быць, мне зараз такая дурная думка, блин, не, гэта дурасць. У мяне была спроба, каб вы разумелі, яшчэ адна са спробаў перакладу, каб, ну, паспрабаваць аўтаматызаваць і пры гэтым палепшыць якасць. Я спрабаваў упіхнуць у ChatGPT адначасова і ангельскую, і польскую мовы, ну, па тыпу тэкст закідваць, і прапанаваць ChatGPT даць мне адказ з улікам абодвух.
Але гэта было гармідра поўнае. Ну там час ад часу не у некаторых выпадках яно палепшылася. По тыпу рэальна палепшылася. Там, дзе недастаткова кантэксту на польскай, то ён станавілася лепей. То бок ён атрымліваў кантэкст яшчэ ангельскі, і ён разам па тыпу рабіў pen, pineapple, apple, pen, і атрымлівалася штосьці лепей. Так? Але атрымліваліся яшчэ і адваротныя варыянты. То бок калі ён такі, ну, я не ведаю, а давай-ка я перакладу адразу частку сказа, просто пакіну на ангельскай. Альбо я пакіну на польскай, то бок нічога перакладаць не буду. Альбо паспрабую аб'яднаць слова з польскай і ангельскай і раптоўна выдаць просто нейкую херню, ну, такую агульную. Так што там часам вельмі балючая халяра атрымлівалася. Так, наше умельства рабіць. Savior Fire, наша здольнасць. Давайте зловім краватку. Гальштук наш. Цягнешся, каб узяць гальштук. Але што гэта? Рассеяны прамяністы боль у грудзях. Адчуваеш набліжэнне згубы. Згубы? Што? Ну, згубе. А што такое? Згуба. Згуба. Разбурэ... Што? Знішчэнь? Не ведаю. Мы помром. Не помром. У нас яшчэ хапаем усяго. Не, ўсё добра. Ты адчуваеш, нібы ў тваёй грудной клетцы труцяцца адны аб іншых вострыя камяні, перашкаджаючы табе рухацца. Праз сапраўды і доўгі час. Это ўсё яшчэ працягваецца. Напэўна, варта пачаць перажываць. Пасля некаторага часу ціск спыняецца. Ты ўсюды сцёр з халодным потам і спрабуеш не рухацца ў надзеі, што гэта дазволіць табе не памерці. Так. У польскай па хвілі цяснення устая. Естыш цałы зляны зімным потам і пробуеш се не рушыць з надзею, ну так. Мне не дазваляе ведамай польскай гэта перакласці. Так. Так, пачыні, пацягні. Чаму пачыні? Яно літаральна пацягні, літаральна, бачыце, вось тут два аднолькавых слова. Пацягні, ну потым пацягні. І ў адным выпадку нармальна пацягні, а ў гэтым выпадку пачыні. Дзякуй ChatGPT час часу. Ветракм. Такое адчуванне, што проста вы ведаеце, па літарах не трапіў, он такой дэш, просто херакнуў па клавіатуры і такі, ладно. Можа там літаральна не гэты самы. Ну, просто людзі сядзяць там вялікай колькасці перакладаюць такія. Блін, я не ведаю беларускай, я просто херакну па клавіатуры, можа нешта атрымаецца. Так, лямпачку. Давайте лямпачку херакнем. Ужасная, жудасная, ужасная. Ну ладно. Вось глядзіце, страшны бонд, так? То бок яна ужасная, не жудасное слово ўзяла, а ужасная. І адкуль яна ў яго ўзяла, невядома, таму што, ну, вось так. Неадклонна выключы гэтае святло на тых мест. Неадклонна, ё-моё. Ну ладно, придумывай слово, по-моему. Ты адчуваеш, як фотоны практычна прагараюць табе дзірку ў мозгу. Так. Хай так і застанецца. Твои вочы гарзяць ад адказнасці на святло. Гарзяць? Мо мне патрэбна слоўнік узяць, таму што нешта... Гарзіць. Давайте я слоўнік адчыню які-небудзь. Просто можа я сабе зараз новыя словы знайду, чаму бы не, я толькі гарзіць. Няма такого слова. Так, дайте-ка мне момент. Я памылку одну зрабіў сабе тут. Ось, зам'юціў чатку. Так, давайте-ка выключым гэта. Выключылі яго, пацягнуліся. Вось он спыніўся, можам дастаць. Нам уже трэба забраць яго, правильно? Ты скачаш і хапаеш крававік. А ё-моё. Ён такі... Гэта самы гальштук, не, ён такі краватка, усё. Пах, ён адчапляецца ад лапаткі вентылятара. Увага, увага, крават зірваўся з прышпількі. О! Крават зрываўся з увязі. Увензе. Не, гэта па тыпу са сваёй звязніцы, па тыпу гальштук вырваўся з вязніцы, вось. Краватнае кацяненне.
What you have in your hand Пры is a гэтым, fantastically colorful калі time. паглядзець так-то, with 4 or ну, 5 з different іншага patterns. боку няблага. Ну, няблага. But not to Гэта remind можна you of адрэдагаваць. this. Я магу гэта адрэдагаваць. Я ведаю, што я магу запакаваць гэтую гульню. Я ведаю, што я магу перарабіць шрифты. Я магу атрымаць палепшаны рэзультат. Таму што нават, напрыклад, вось там справа знізу дзень 1. І яно перакладзена. Кайфы. Аж мурэнна проста. Вось. Я зараз жадаю, каб нам квесты пачалі даваць, каб я яшчэ, ну, праверыў, што прадметы працуюць, квесты працуюць. Вось. Шыя. Шаленства ўяўлення. Так, жахлівы гальштук. Гальштук упрыгожаны крыклівым узорам. Ён трывожна ён трывожна нават маляўнічы. Есть непокоёнца аж барвны. Окей, ладно. Вы па нейкай прычыне маеце ўражанне, што няправільна было б калі-небудзь здымаць яго. Ён ваш сябар. Вы здрадзіце яму, калі заменіце яго на нейкі нудны шалік. Вось, разумееце, это наш сябар. Там правочым мусіла быць смылець. Смылець? Мне дапамогу патрэбна. Але калі гігачат GPT вось гэта. Гігачат GPT чытаў Мележа, то там што хочаш можа быць. Я просто не помню, там магчыма некаторыя словы аўтаматычна выправіліся мармоль. Чад GPT. Так. Шкло разбито, але засталося ў раме. Унутры ўрываецца холодны ветер. Матэматыка візуальная, лёгкая. Ацаніце страты. Там ацаніце пашкоджанні увогуле. Уламкі ляжаць на вуліцы, чтобы не разбіў гэта акно, удар быў знутры. Я зараз не спрабую гэта выпраўляць. Чат GPT правильно, ну, гигачат. Есть просто чат GPT, а есть гигачат GPT. Есть міні-чат GPT. Калі шчыра, вось пераклад гэтага самага дыялогаў, ён зроблены міні-чатам GPT. Таму што там больш простая мадэль. Хіба я разбіў яе ўласнымі рукамі, паглянуць на іх. Наверху тваіх твары і далоні відаць дробная сетка швыд. Ніводна, аднак, не з'яўляецца свежай, так што да гэтага прывяло. Скарей за ўсё, гэта куля, а не прадмет, які трымаюць у руцэ. На падлозе адсутнічаюць асколкі, якія маглі б упасці на яе пасля адцягнення інструмента. Што? Радшай поціск чыма на граніцы чырнёў. Вітаю, Эріка, вітаначкі. Вітаю рэйдераў. Зараз трошкі тлумачэння. Мы зараз не зусім гуляем у Disco Elysium, мы сёння правяраем пераклад. Вось, правяраем пераклад на беларускую, правяраем, ці ўсё ў парадку у нас з ім. Вось, так што, у прынцыпе, ёсць праблемы, што чакалася, але, скажем так, і ў той жа момант і лепей, чым магло бы... Так, з праблемамі, але ўсё ж такі даволі няблага. Мне чаканні былі ніжэй ад гэтага ўсяго. Вось, таму кравата кацянення. Там месцамі ёсць проста перлы свае. Вось, напрыклад, з этой кулей зараз сказ вельмі складаны нейкі. Или на што я раблю? Так, ацаніць памер пашкоджання. Давайте, памер пашкоджання. Што-небудзь занадта вялікае, каб быць кулькай, але занадта малое для мэблі. Што-небудзь цяжкое, ну, цяжкае, зноў жа, вось, перарабіць такія вось моманты. І большае за твой кулак. Як гэтыя зялёныя боты на вешалцы ў кутку, яны, як дзіўна складаецца, згубіў... Што? Згубіў дзень непрыяцеля. Я так разумею, што... Як ten зялёны бут на вішаку в Канце, добра, który, jak się dziwnie składa, zgubił gdzieś swojego przyjaciela. Ну, то бок, падобна, але неправільна. Вось гэтыя боты, якія весіць на вешалцы, вось там у кутку, якія, што дзіўна, як так трапілася, што ён згубіў свайго прыяцеля. Чым раблю пераклад? Гэта чат GPT. Ну, гэта канкрэтна пераклад на чат GPT, але я планую толькі пакінуць, я буду яго паляпшаць рукамі. І пакуль што гэта, ну, я выпушчу, першая версія будзе вось як ёсць, вось літаральна ў гэтым стане. Але мой план гэта вычытваць і выпраўляць гэта ўсё. Вось.
А кацяне гэта тое, што адбываецца са мной, калі абое каты да мяне ў ложак прыходзяць. Вось у мяне такое ж у мяне па вечарах. Не, оверлей, не, гэта ўжо ў гульне. Гэта, ну, рэальна проста ў гульне. А тут банальны чат GPT. Ну, мне спатрабавалася ад моманту, як я пачаў гэтым займацца, мне спатрэбілася, я ўвогуле не ведаў, ці атрымаецца мне што-небудзь зрабіць. Вось ад гэтага моманту прайшло 3 тыдні. І ў выніку у мяне ёсць ужо, ў прынцыпе, працуючая версія. І пры гэтым 3 тыдні я амаль кожны дзень сядзеў над гэтым перакладам. Вось зараз маю вынік. І, ў прынцыпе, я ўжо ўсе крокі вядомыя. Ёсць яшчэ хібы, ёсць праблемы. Не, там не адкрыты. Усё ў асетах трэба ўсё перапакоўваць. Шрифты таксама прыходзілася перапакоўваць праз рухавік Unity, каб іх запакаваць назад у гульню, бо кірыліцы няма. Ось. Ну, якая ёсць, не падыходзіць. Ось, бо нам патрэбны яшчэ свае літры. Ось, так што поўнасцю тэксты ўсе прыйшлося перапакаваць. Там яшчэ шмат чаго, мелкія яшчэ хібы, выправіць у шрифтах пазіцыі іх і дыстанцыю паміж тэкстам, ну, там хапае. Ось. Насамрэч, на шрифты я згубіў больш часу, чым на аўтаматычны, ну, ось, пераклад. Шрифты было 1,5-2 тыдні, я толькі шрифты калупаў. Ось. Супер, ты выбіў шкло уласным ботам. Цяпер у цябе толькі адзін. Калі пашанцавала, знойдзеш другі на балконе, на вуліцы. Дзверы да яго павінны быць каля твайго пакоя. Можа, гэта быў не я? Ты хочаш сказаць, што нехта іншы зняў з цябе бот і разбіў імі шкло? Я павінен пайсці за той боты. Унтр пранікае халодны ветер. Ты сціскаеш ад холаду пальцы на нагах. Добра. Пагуляў са шрифтамі, ледзь не прайграў. Прайграў, насамрэч, некалькі разоў прайграў. Як вызначылася, яшчэ не ўсё, нават усё яшчэ не ўсё выпраўлена. Дзесьці ёсць ключ. А дзе ён, гэты ключ? Вось ключы. Ключ ад пакоя, і вось там квадрант 1. Там літаральна я забыўся запакаваць, просто сімбаль нумар. Ну, вось гэты нумар. Вось гэты сімбаль я забыўся запакаваць, як апынулася. Я зараз сабе адзначыў, буду яшчэ запакоўваць у выходныя. Давайте выйдзем з пакоем. Я зразумеў. Зараз абсалютна нечаканае, так? Я у некаторых фразах лапарба 26 градусаў Цельсія пустынна. Я думаў, адкуль гэтыя фразы. Яны настолькі ні да чаго былі у файле запакаваныя, што я такі, што гэта за халера? Таму што частка перакладаў, я ўпэўнены, не выкарыстоўваецца ў гульне. То бок, каб вы разумелі, у файлах пераклада ёсць амаль гэта самае запіскі паміж людзьмі. Там адна з іх літаральна напісана па тыпу аўтар мода такога. Калі ты гэта чытаеш, калі ласка, не выдаляй гэтую страку. Вось гарадок гэта. Вось літаральна такая фраза была запакавана ў гішпанскім перакладзе гульні. Вось толькі ў гішпанскім. І я вось, пераправяў, некаторыя фразы трапляў, і вось гэтыя фразы з надвор'ем я не разумеў, што за яны, і зараз я веду, адкуль яны. Наконт дата-майнінга, калі што, я не памятаю, у версіі не Final Cut было такое, але калі ствараеш персанажа, я знайшоў радкі пераклада на 4-га героя. Спачатку інтэлектуал, разумны па тыпу, гэта эмацыйны і асілак, так? Вось, па тыпу 3 архетыпа. А у мяне ў перакладзе, нават перакладзены, калі што, 4-ы ёсць яшчэ. Вось, які я не памятаю, каб ён у гульне быў нават у арыгінальнай версіі, не Final Cut. Гэта калі што Final Cut і пераклад. Так, вельмі важная рэч. Пераклад працуе толькі на The Final Cut. Ён не працуе на папярэднюю версію, таму што гэта два розных гэта рухавік. Вельмі вялікае аднаўленне адбылося ў Unity дзесьці ў 20-м годзе. І The Final Cut зроблены якраз такі на новой версіі рухавіка, у якога вялікае адрозненне ад папярэдняй. Ён вельмі перапакаваны, там нават не блізка, гэта гульня пераробленая шмат дзе.
Вось, таму пераклад не працуе на арыгінальную версію, якую нават зараз і не набыць, калі што. Калі у вас ёсць старая версія 10, то яна у вас ёсць. На стале нешта ёсць. І што ж гэта ёсць? Грошыкі. Добра, вы зарабілі грошы. Кайфы. Трэба на нешта пачакаць? Купі кнігу. Добра. Запах мора выклікае ў цябе галавакружэнне. Мой бот. О, чакай-ка. Апавявае цябе павёў салёнага ветру. Што? Добра. Вы атрымалі прадмет зялёны бот правы. Дзе мой абутак? Дайце мне. Абутак. Это правы. А дзе левы? Чакайце-ка. А, я левы. Блин, я со свайго нумара левы не забраў. Знайдзі сваю другую абутак. Дзякуй табе, гульня. Так, знайдзі сваю другую абутак. Занатавана, панядзелак 8:19. Тваёй зялёнай боты з вужынай скуры не стае партнёра. Ну, не хапае партнёра нашаму боту. Лепш пашукай яе, перш чым адправішся ў невядомы свет. Дзве боты лепш, чым адна. Час іх зноў аб'яднаць. Окей. Вельмі добра адыгрываю героя. Ідэальна. Гэта бы ўсё так і планавалася. Так, бот. Гэта. Выбираем. Зелёныя чарвякі з змейнай скуры. Цудоўна. Сваенне і Савьер Файре. There they both are. Знайдзі сваю Two другую identical абутак. shoes, Зроблена. both Набраны вопыт. copiously green and indiscriminately snakeskin. Вопыт. Ёсць такое Really слово, like it альбо on зноў жа feet. прыдуманае? Досвід жа ёсць. А вопыт ёсць? Вопыт. Ёсць. Шмат дзе. Так, я яшчэ раз чытаю слоўнікі. Я чамусьці думаў, што досвід толькі. Ну ладно, добра. Сустракаецца, так. Я не ўпэўнены, так. Абвяваць, там абавяваць, разумееш, там не абвяваць было, а абавяваць. Там вось у гэтым праблема была. Авалоданне, наш навык. Окей. Вось яны, два аднолькавыя чаравікі, абодва незвычайныя зялёныя і без сумневу са змеінай скуры. Зноў разам на тваіх Like нагах. two baby crocodiles. Як два маленькія кракадзілы. Падыходзіць адзін аднаму? They're balanced. Добра, яны падыходзяць, зручныя. Праўда Feels кажучы, like the гэта only good у thing гэты about момант, you напэўна, right адзіны now, добры элемент у truth be табе. Дзякуй, вялікі. Быццам бы ён яшчэ і слова забыўся. Ідэальнае паглыбленне ў гульню, мне падаецца. Hello, officer. Паводле календара сакавік. Не бачу год. Блин, жанчына, год 51. Добра. Пагрукаемся. Не, жанчына не пускае да сябе. Эх. The young woman raises a З cigarette інтэграцыя to her Твіча lips. ёсць. Пайшло. Дан. Ёсць. Знайдзі сваю другую абутак. Працуе. То бок у інтэграцыю Твіча часткова ён дасылае тое, што ў мяне ў гульне, і я магу, то бок нават інтэграцыя Твіча будзе працаваць гэтыя самыя. Інтэграцыя Твіча будзе працаваць з беларускай мовай. Гэта цудоўна. Будзем заляцацца. Нам патрэбна як мага больш праблемаў сабе на галаву знайсці нашаму герою, таму так мы будзем. Клас Е. Добра, а як яна па клас Е? Ну, ў прынцыпе. Танцорка, дыскатэка і міс Аранье. Што? І міс Оранье. Я не ведаю, што такое міс Оранье, мне нічого не говорить. Танцорка диско. Танцорка дыско. Што цікава, ён заўсёды перакладае дыска як дыскатэка. Ён не разумее слова дыска, таму там прыйдзецца прыглядзець. Маладая жанчына падносіць цыгарету да вуснаў. Пані мундзіровыя, я вайсковы? No. Не. Я адказ выказваю збянтэжна. There's only one solution to this. You're a businessman. Адказ можа быць толькі адзін. Ты прадпрымальнік. Ну, альбо бізнесмен. Так. Чакай, ведаю, я бізнесмен. Так. Спшедае мундыры. Прадаю мундыры, так? The young woman shakes her head. Жанчына slowly. павольна круціць галавой. Ну, добра. Праектант мундыраў? No.
You're a police officer, sir. Не, глядіть тобі просто, ну, напрямую в очі у польської, просто прямо у очі. Ви міліціянт, прошу вас. Так, є пан поліціянтом, прошу пана. Угу. Як я говорю, у польській яшчэ, у перакладзе польскім ёсць слово чмурэнае. Мне цікава, як яно ў беларускай атрымалася. О, калі што, давайте зараз зазірну ў файлік. Ёсць слово жуліцыянт, па тыпу ў польскай, яно поўнасцю выдуманае, так? І, па-моему, толькі ў гэтай гульні сустракаецца. Я зараз паспрабую знайсці яго у перакладзе, што ў нас атрымалася. Жуліцы... Так, ось хутчэй за ўсё. Жуліцыянце. Жуліцыянце. Час спаць жуліцянце. Ну, карацей, не вельмі іронію адолеў. Жулікан. Жуліцянт. Тут увогуле... нічым па тыпу як жуліцыянт, але тут перакладзена як бомж. У прынцыпе, чаму бы не, так? Нібы бяздомны, то бок жуліцыянт чамусьці пераклад думае, што гэта пра бомжа гаворка. Жуліцыянт. Зараз яшчэ шукаю. Ці перайшоў у рэжым жуліка. Ну ладно, просто жулік. Жулікант. Жулік. Я жулік ужо некалькі дзён. Естым жуліцыянтам. Жаўнік. Ну, добра. Ну, добра. То бок, у прынцыпе, ён пакідае як час ад часу, як па тыпу пакідае плюс-мінус 1 у 1. Не той, каб зусім дрэнна. Так. І табе напрямую. Да ты жартуеш. Такие есть правда. Такие есть правда? Такая есть правда. Ну, гэта правда. Бо што на працягу ўсяго гэтага часу вы з нас рабілі сабе жарты, уцягвае яшчэ трохі дыму лёгкія. Весь гэты час? Вы тут 3 дні па службовых справах, без сумненняў. І што ж гэта за справы? Цяжка сказаць, але так шчыра, напэўна, галоўным чынам піць. Так, вось давайте паспрабуем заляцацца. Перакананне 3. Нізкія шансы ў нас. На чырвоны тэст. Слово паспелі пакінуць ужо твае вусны. Я хочу займацца з табой сексам. Вось. Хце робіць з тобой ебанне. Польскі пераклад. Блин. Дайте я погляджу, што там на ангельскай знаходзіцца. Так. Ітрыцкая просто. Хто робіць з тобой ебанне? Гульня. Так, the words have already так. I want to have fun. Не, па тыпу, гэта насамрэч вельмі моцна перакладзена. Гэта цудоўна. Хце робіць з тобой ебанне. Жадаю мець з тобой секс. В прынцыпе, я не ведаю. Это... На польскі нават гучыць нават лепш. Ну, жадаю рабіць з табой ебацца. Ну, калі ўжо так літаральна перакладаць з польскай. Так, где там эспаньол наш? Ёсць. Наш эспаньол. Включаемся на беларускую. Таксаванне. Ну, не-не-не, яно тут конкретно по типу момент, калі у нас отключился мозг просто. Я жадаю иметь с тобой ебание. Просто полностью минус мозг. What was that? Это что было? Не так... Збрання? Здання. Сказы не так формуюцца. Як гэта было? Ну-ка яшчэ раз. Я сказал, что хочу займацца з тобой сексом. Не, жадаю мець з тобой... Не хочу выебаць цябе, а конкретно я... Там справа нават у ангельскай I want to have fuck with you. Так сказ не будуецца. Гэта па тыпу зламаны сказ. І яна нават на гэта рэагуе, і далей размова ідзе канкрэтна на гэту. Сказ павінен быць неправільны. То бок ты павінен сказаць: «Моя хацець з табой ябацца». Ну, па тыпу, нешта такое.
Мая быць ебацца з табою. Ну, нешта такое. Яно павінна ламаць сказ. То бок неправільныя формы, неправільны парадак, слова не там ужыта. Таму што ў гэтым сэнс жарта, скажем так. Я нават яе парвала просто да гэтага. Ну, вось па-іншаму сказалі, гэта было на падсмеху, не даю ёй скончыць. Come on, man. Freddy, please. Ну, One more time. вельмі прашу, яшчэ раз. Я сказаў, хачу займацца з табой сексам. Goddamn right you did. You crazy asshole, you. What kind of cup are you? Вось, што цікава, я не ведаю. З польскай. Я не ведаю гэтага слэнга. Хаця я ожидаю сексіцца з табою. Вось па тыпу, ну, вось, оно можа быць. Вось, я ожидаю сексіцца з табою. Я ожидаю з табою сексіцца, можна так. Так, вось гэтая штука. Я заўважыў гэта ва ўсім польскім перакладзе, пакуль я глядзеў проста тэксты. Яны копамі называюць гліна. Я не ведаю гэтага слэнга, калі хтосьці ў чаце ведае польскую, калі ласка, патлумачце мне. Бо я просто не разумею, і гэта складана нагугліць. Ну, таму што, дзякуй, блін, можа быць, перакладчыкі просто прыдумалі такое, але называюць, ну, копа канкрэтна. Коп — гэта слэнг. Ну, ён паліцейскі, правильно? Вось, мы бы назвалі ўжо коп раўно, ну, па тыпу мусар, можа быць. Але палякі выкарыстоўваюць гліна. І я вось, у яе часта такое было. Угу. Ну, вось, і я не ведаю, ну, як, па тыпу гліна, і мне не знаёмы гэты слэнг, зусім я з ім просто не знаём. Таму, калі вы разбіраецесь, калі ласка, патлумачце мне, дурному, бо мне... Jestem gliniarzem apokalipsy. Так, я паліцейскі... Вось, і ведаеце, што прыкалдэс? З польскага яно, нават чат GPT разумее гэты слэнг, таму што ён пераклаў фразу «Jestem gliniarzem апакаліпсы», так? Я паліцейскі апакаліпсісу. Ён зразумеў гэта. Google гаворыць вось што. Адзнакі паліцыянтаў былі робёна кiedyś z aluminium, które nazywane jest także glinem. Для мяне ўвогуле дзіўна, што наш мусар трапіў у расейскую. Я не ведаю, я шчыра, я мусар, слово мусар, ну, у бок паліцейскіх я пачуў вельмі позна. Ведаеце, па тыпу вельмі позна ў сваім жыцці. Мяне гэта неяк абыходзіла, і для мяне яно гучала дзіўна. Таму я нават не ведаю, ну, я не ведаю, я не упэўнены, што раней з'явілася, скажем так, дзе яно, ў беларускай альбо ў расійскай. Мне шчыра трошкі без розніцы, ну, глобальна. Я не ведаю, як перакладаць, таму што тут выкарыстоўваюць слова коп даволі актыўна. Вось, і пытанне, чым яго замяняць? Ну, хутчэй за ўсё не глінай, таму што мы, ну, не наш варыянт. Ага, Міністэрства ўнутраных спраў па тыпу мусар. У мяне зараз адкрыццё. Ні халеры сабе, я ніколі не ведаў. Я вельмі, зноў жа, я слова мусар пачуў вельмі позна. Нават сорамна гаварыць калі. Вось. Калі... Зараз для мяне яшчэ новы слой гэтай халеры адчыніўся. Зараз мне патлумачылі. Міністэрства ўнутраных спраў, мусар. Ну, мусар. Лагічна, блін. Канкрэтна мусар, а не смецце. Цікава. Окей, ладно. Я зараз, блін, я ўсё яшчэ в галаву гэта сабе ўкладваю. Так. Давайте паліцейскі апакаліпсісу. Ці ўжо настаў гэты час? Паднімае яна брову, як тут напісана. Так, 10 хвіліны падзяляюць нас ад поўнага распаду рэальнасці. Хвіліны? Я павінна падрыхтавацца. Дзякуй, было прыемна. Спадзяюся, што ўсё гэта сапраўды завале. Завале. Ну, па тыпу разваліцца ўсё, бо інакш гасіць цыгарету. Трошкі незручна будзе мяне потым дапытваць. Я адразу кажу, не, гэта не я. Так, яна пакінула ў попельніцы вельмі прыгожы доўгі недапалак, ён усё яшчэ You should дыміцца. pick that fat,
Трэба juicy выцягнуць з cigarette попельніцы butt той from the тоўсты, tray, смачна недапала, light it запаліць up, яго і and закурыць да дна. smoke the living shit out of it. Я курэц? Who knows Хто what ведае, you чым ты are? ёсць? Монстрам, A забойцам, monster, гномам з a Геромы? Што? murderer, the gnome of Jeroma. Ном You of feel Джерома. like a smoker, especially when you look at that Хто такі juicy, гном succulent, Джеромы? seductive cigarette stub. Ном Still of smoldering Джерома. deliciously. Я не памятаю гэтую фразу, таму што я ніколі не гуляў за персонажа, у якога электрахімія моцная. Джерона. Ёсць такі... Невядомая жывёла, якая жыве ў Жыроне, Гешпаніі. Блин, у меня зараз, пачакайце, блин, я не ведаю, як з вами падзяліцца гэтым. Ці магу я вярнуцца зараз? Там, карацей, была фраза, ну, пару крокаў назад. Я просто не помню, як вам пашарыць это потым нават. У мяне ёсць запіс зараз. Карацей, там фраза, калі адкінуць думку, так? І справа ў тым, што слова адкінуць, вось літаральна яно было зараз, я прапусціў гэты момант. Слова адкінуць напісана пачатково на лацінцы. Ну, то бок яно ад по кірыліцы, а потым кін і яно на ангельскай. Ну, ангельскімі літарамі. Ось такая халера. Хто ведае, чым ты ёсць? Монстрам, забойцам, бла-бла-бла. Ты адчуваеш сябе як курэц, асабліва калі глядзіш на гэты смачны, цудоўны, заваблівы недакурык. Яшчэ чароўна тлее. Але яна яго зламала пры фільтры. Я не могу гэтага выпаліць. How very astute of you. Які ты вельмі уважлівы. У такім разе гэта не спрацуе. Табе патрэбна уся цыгарэта. Ці нават лепш. Уся паліцайка. Ну, па тыпу цэлая пачка. Нават лепш, уся пачка. Або не. Цягнік? Што, блин? Вагон, ну, па тыпу, цэлы цягнік. Яны мусяць быць здаровымі і прыгожымі, а затым усе іх выкуры. The idea seems to make your neck expand. Suddenly, the garish tie feels very snug. Эта думка прымушае тваю шыю здавацца шырэйшай. Колерны крават. Я не ведаю, чаму ChatGPT не адолеў слова крават. Чаму ён літаральна паўсюль, ён не ведае слова гадштук. Ён просто крават і крават у яго паўсюль. Чаму? Ладно, зайца вельмі адпаведна. Нібы кот, які трыцца аб малеках. Халера, кот, які хоча, каб ты вельмі шмат паліў. Так. Альбо ты таксама можаш гэтага не рабіць, ніхто цябе не прымушае. Слухайце, у мяне гэтай размовы нават і блізка не было, таму што для яе актывацыі патрэбна даволі высокая электрахімія, даволі высокая канцэптуалізацыя і даволі высокая сіла волі. Гэта камбінацыя трох навыкаў на сярэднім узроўні, і гэта уражвае проста мяне. Дзівосна. Я думаў, увогуле, скарыстацца чытамі і для тэстаў, ну, трэба ж будзе тэставаць гульню, правильно? Можа быць, увогуле падвысіць сабе ўсе параметры на максімум, каб паглядзець усе, скажем так, ну, як мінімум поспехі, каб усе у дыялогію ўваходзіць. Таму што, ну, і потым ёсць яшчэ мод, які дазваляе па нашаму выбару правальваць альбо паспяхова праходзіць тэсты. Вось, магчыма, яшчэ такі мод усталяваць, каб праходзіць проста праверкі, і правальваць іх, каб правяраць проста фразы, але зноў жа тут шмат чаго можна выправіць проста чытаючы тэкст, ну нават проста ў файліке, пакуль я яго гляджу яго, я магу гэта выправіць нават без неабходнасці лезці ў гульню, але некаторыя моманты хутчэй за ўсё можна будзе толькі плей-тэстам, то бок прайсці, жадаць займацца чытаваннем. Ну вось, каб вы разумелі, я ўпэўнены, я ж настолькі лёгка на мяне ўплываць у гэтым сэнсе, што я думаю, што я пасля гульні выйду, я буду літаральна размаўляць як гэты пераклад. Я думаю, гэта на мяне паўплывае.
Я павінен зрабіць гэта з Good. энтузіазмом. Цудоўна, They'll ты будзеш make you дзякуючы stronger and ім better. мацнейшы і лепшы. You're too old Ты to be ўжо cool застыя для But таго, find каб cigarettes, быць крутым байцом, smoke але them, знайдзі black, цыгареты, запаль іх і бам, instantly ты a ператворишся ў cool крутога renegade ратніка, and містычнага mystical чырвонага red dragon дракона з with дымнымі smoke ноздрамі. rising from his. Plus, smoking them А знайдзіце gives цыгареты і massive закурыце. bonuses. Акрамя таго, новае заданне. Іх курэнне забяспечвае непрывядзённае ўзнагароджанне, што? Не ляда прэмія, окей. Квесты давайте. Так, ты мусіш дастаць нейкія цыгареты і запаліць, каб атрымаць магутныя бонусы. Знайдзі пачку, знайдзі панчак, возьмі яго ў руку, размясці ў месцы левая рука альбо правая рука у інвентары, а цыгареты зробіць астатнія. Ну, у прынцыпе, я ведаю, ну, наконт нашых... О, выхадны выпуск сатырычнай газеты Тромпе Ле Монде. Ле Монде. Не ведаю, не французскі не ведаю таксама. Вось, і што можа ў адрозненне ад Google Translate, ад Google Translate такія фразы просто ламаюцца нахран. Пры гэтым ChatGPT можа разумець, што трэба просто пакінуць як ёсць. Не спрабуй перакладаць гэта. Альбо не спрабуй адаптаваць гэта. Просто вось як ёсць, так і пакінь. Ёсць свае плюсы, пэўна. Не ва ўсім, некаторыя рэчы просто ламаюцца, невядома куды. О, музычка хоть пошла, а то трошки довольно тихо было. Я не ведаю, музычка чуена? Коль все нормально сегодня? А, есть у вас нормально. Летние двери зачинены на зиму. Добрым. Тут повинен быть текст песни. А великий старый микрофон для караоке только чакае, пакуль хто-небудзь у яго заспявае. Ну, некаторыя фразы слухайце. Вось гэтыя адбітыя ж фразы, мы ж ідуць яны з дыалогаў. Блин, можа быць реально варта для тых, хто подключыўся не так давно. Мы тэстуем пераклад Disco Elysium, і ў ім гэты пераклад, які зроблены мною. Ну, у той частцы, што я ўсё зрабіў, ўсё запакаваў, сам пераклад, сам канкрэтны тэкст перакладаўся ChatGPT. Вось. І тэкст я закідываў у дзве розныя мадэлі. Частка тэксту знаходзіцца ў перакладзе больш дарагой мадэлі. Дзякуючы таму, што мы прабілі гол, я змог гэта зрабіць, таму што яна ўжо не каштуе па тыпу там 1-2 даляры. Яна нармальна так можна. Па-мойму, на кнопкі і менюшкі ўсе, як я прагнаў на больш новай мадэлі, яно ўйшло 10 штосьці там 5-6 даляраў, па-мойму. Вось, на пераклад тэксту ўсяго ідзе яшчэ 10-15-20. Так што, ну, там прыкладна такія памеры. Вось, дзякуючы таму, што гол мы прабілі, я магу спакойна закінуць, зараз будзе тэкст яшчэ дыялогу, то бок дыялогі на больш танныя мадэлі, менюшкі і вось гэтыя тлумачэнні розныя і апісанні скілоў, яны на больш дарагой. Розніца там невялікая, прыкладна на 10% лепей. Ну, па маіх эксперыментах яно трошки лепей па тыпу. Ну, вось яно можа быць некаторыя фразы лепей пабудаваць, але не гіганцкая там па тыпу касмічная розніца атрымліваецца. То бок гэта было пытанне, таму што даражэй яно у 5-6 разоў, чым іншая мадэль. А результат па тыпу трошки толькі паляпшаецца. Але ж гэта можа выратаваць мне цэлыя дні рэдактуры, так што, ў прынцыпе, гэта вельмі карысна. Дынамік падключаны да радыё, музыка шодра дапраўлена шумам. Ну вось. You should totally sing karaoke here. Як нічога, First павінен chance you запяваць... get. Як Your emotions нічога? need to Што? be expressed. Як People ніц? need to know your vast oceanic Okay. soul. Я не настолькі добра ведаю польскую, мне падаецца. Таму што як ніц павіненаш заспеваць ту караоке. Як ніц, я вось... Дакладна па тыпу ў сэнсе? Добра, павінен запяваць тут караоке, як толькі з'явіцца магчымасць. Тэкст, я думаю, увогуле нататкі... Я сабе нататак нарабіў, але я думаў, іх будзе больш. Таму што ў пэўны момант мы, калі пайшлі ў тэкст, ну, то бок, гуляць у гульню, там няма такога нечага, што ламаецца, так? Так што выглядае, ў прынцыпе, няблага. І тэкст, я думаю, ўсё ж такі варта будзе. Можа... Блін, а паспею я тэкст перакласці за выходныя? Не, не жадаю, я планаваў гэтай выходныя адпачываць, бо я і так я весь свой отпуск, карацей, калупаў гэты пераклад, таму я думаю, не, гэтай выходныя возьму сабе адпачынак. Максімум, што я зраблю, гэтай выходныя выкладу на Nexus Mods, калі разбяруся, як выкладваць на Nexus Mods. У тым выглядзе, у якім ёсць, а там ужо паглядзім. Ось, бо яшчэ, можа, выкладу дрэнна, я ж не ведаю, як туды выкладаць.
Ось, трэба выказаць свае эмоцыі. Людзі павінны даведацца пра тую шырокую, як акіян душу. Мая душа великапамерная. Utterly. Абсалютна. And it Яна needs павінна to быць be пачута. heard through a PA Праз system гукавую сістэму. by other people. Іншымі людзьмі. Але што я павінен заспяваць, калі ўжо прыйдзе да You справы? have not yet Ты stumbled яшчэ on не the наткнуўся right на правільную lamentation, элегію. but it's out Элегію. there. Дакладна. It'll come to you. А на ангельскай там You will выкарыстоўвалася слова стоган, літаральна стоган, лямант. Ну, не ведаю, па-іншаму не перакласці. А тут элегія, ну, з польскай. Але яна дзе-небудзь ёсць. Яна сама да цябе прыйдзе, і ты пасееш ёй вялікае разбурэнне без баязні, што? І засееш нём вялікае знішчэнне без убав. Ну, ў прынцыпе, плюс-мінус. Элегія гэта гучыць не падобна. Элегія? Блин, там на ангельскай трошки іншы сэнс у размовы. Трошки іншы. Тут на польскай ён пра элегію нешта. А гэта гучыць непадобна. Дазволіць ім добра зразумець. Гэта гучыць непадобна, што? То б ж не... гучыць няблага. Дазволіць ім добра зразумець памеры маёй душы. Так, думаю, што мог бы заспяваць што-небудзь вясёлае. Разруліць? Раскрынчыць трохі людзі. Ну, добра. Разварушыць трошки No, людзей. no. Не-не. Don't sing the Не happy спявай song. вясёлую It's песню. stupid. Гэта глупа. Sing the sad song. It's profound. Засядзі? Што? Чаму? Заспевай. Заспевай смутную, і яна запомніцца. Западне в памяць. Ну, у прынцыпе, я скажу, у прынцыпе неблага. Думаю, будзе горш. Распрыгнуць людзей. Не. Это трошки не тое, там разрушыць. У нас галасаванне скончваецца даволі хутка, праз 10 хвілінак. У нас зараз у лідарах знаходзіцца Dreamfall The Longest Journey. Давайте-ка я спіс лідараў пагляджу. Так. Дзе ён? Так. Згубіў спіс лідараў, а? Вы паглядзіце. Ось он. Чыняю яго. У сэнсе... Вось. Ось, зараз я яго знайшоў. На першым месцы Dreamfall The Longest Journey 47 тысяч. На другім месцы Elden Ring 45 700. Так, дагэтуль ніхто не перабіў. 40 тысяч плюс гэта шмат. Ну, гэта даволі шмат, гэта складана перабіваць. Elden Ring падбіраецца яшчэ бліжэй. Зараз я яго перачыню свой спіс лідараў, а то зараз ён актыўна аднаўляецца. 46 700 у нас зараз на Elden Ring. Nobody Wants to Die 41 200, Герой мяча і магіі 4 36 100. Яшчэ на Elden Ring справляецца 500, і гэта павінна было перабіць. Такім чынам Elden Ring становіцца на першым месцы. Дзякуй вялікі Elden Ring. У нас зараз ідзе бойка за першае месца. Мы ўжо даволі далёка, 40 тысяч пунктаў гэта шмат. У нас зараз цэлая група ёсць такая, падабралася пад 40 тысяч. Вось, на трэцім месцы у нас Nobody Wants to Die 41 200. На чацвёртым месцы Герой мяча і магіі 36 100, Disco Elysium у нас на 34 500 на пятым месцы. Dreamfall The Longest Journey атрымлівае яшчэ 1000. Бойка працягваецца. Вось, у нас ёсць апошнія 5 хвілін да канца галасавання, і мы вызначым, хто у нас будзе пераможцам. А мы працягваем далей глядзець, што ўжо у нас увогуле робіцца ў перакладзе. You have to find something tragic to sing first, though. Так, новае здание, спявай караоке. Але спачатку табе трэба знайсці нешта трагічнае для спявання. Так. Добра. Наши квесты. Вы павінны знайсці адпаведна трагічная запіс, а затым прайграць яго ў прайгравальніку, каб запомніць словы. Пасля гэтага папрасіце менеджера бара дазволу на выступ, а лепш увечары, тады ў бары больш людзей. Атрымае запісаную на стужцы сумную песню. Здобądź награну на таśmie смутną piosenkę. Падобна. О, пачакайце-ка. Профіль непаўнамуражны. Што? Профіль некамплектны. Вось, то бок гэтая частка у нас яшчэ не адчынена. Добра. Махач пачынаецца. Так, у нас развіваецца махач далей. На Elden Ring адпраўляецца 9500. Што у нас там па лідарах? Я зараз спецыяльна там спіс лідараў у нас злева зверху, бо... гэты самы. У нас асноўны тэкст справа якраз. Так, дзе там у нас спіс лідараў зноў адчыню. Трэба трымаць яго дзесьці недалёка. Elden Ring зараз 49 700, а Dreamfall ззаду 48 000. А злачынец падабраўся так блізка. Так. Яны амаль на адным узроўні. Так, далей. Працягваем.
Пам-пам-пам. Що гэта? З кухні доноситься гул електричної соковитискалки. Хтось там працює. Оп. Яким предмет атрымалі? Лечачы альбо лечаны? Не падаецца, сам лечаны предмет. Размеркаванне для вады. Да паверхні падымаецца вялікі пузыр паветра. Меню было сцёрта, засталося толькі слова «панядзелак». То бок ёсць шанец, што яны пойдуць адзін за адным па пятніцах. Ідэальны варыянт, мне падаецца. Адразу такі у нас 2 тыдні адбітага Шепарда. Так, добра. Давайте поговорим з Давайте з Гарта першым паговорым, а потым пойдзем да кіно. A man in his late 20s Гарта, кіраўнік stands бара. behind За стойкай the стаіць counter, мужчына перад inspecting a stuffed трынжанцаткай. As you які- approach, he gives you a sideways glance. Што? Then looks down Трынжанцатка? Чи 10? А, по типу до 30, які глядіть на напоўнены морскі птушку. Морскего птака. Ну, ладно. Калі ты падыходзіш, ён глядзе на цябе на палаві. Я дакладна запіхну гэта больш дарагую мадэль, таму што мне падаецца, некаторыя моманты ўсё ж такі палепшацца. Час ад часу яно неяк быццам бы звальваецца ў некую бездань. Час ад часу нармальная, час ад часу некая лухта ўвогуле. Ну як, у прынцыпе, няблага. Ну, гэта ўпраўляецца. Гэта не з нуля перакладаць усё ж такі. Гэта ўжо пазітыўны момант. Ось, пасля чаго зноў засцяроджваецца на птушцы. That was disdain in his eyes. Яго вачах Even now he's purposely ignoring you. то одраза. Што такое одраза? Польская. Зараз зазірну. Бо мовы на ангельскую пераключаць там складаней. Я шукаў, было бы цудоўна, каб мне быў яшчэ гэта самае. Агіда, вось. Было бы цудоўна, каб мне было мод нейкі, які мог бы дазволіў мне пераключацца не толькі паміж двума мовамі хутка, а паміж трыма у Disco Elysium, таму што гэта было бы супер зручна. Я бы тады мог ангельскую паглядзець, беларускую і польскую, з якой арыгінал, ну, з якой як бы перакладалася. Раней у гульняў было по 15-20к, а цяпер 30-40, цяжка стала прахнуць гульню ў топ. Гэта ёсць такі нюанс. На жаль, гэта як бы, скажем так, яно не супярэчыць ідэе галасавання, але магчыма, варта мне завесці гэты самы, ну, па тыпу дадатковы дзень, калі я буду праводзіць вось гэтыя стрымы, ну, з галасавання. Вось. Маё галасаванне не вельмі зроблена, каб адбывацца 2 разы ў тыдзень. Вось, ну, такое не бывае. Але у мяне была думка, можа быць, зрабіць, ну, напрыклад, просто праблема якая? У нас накапліваецца балаў уперадзе, яно як камета па тыпу, ведаеце, як хвост каметы. У пачатку вельмі моцна там нешта накідана, а потым яно ўсё больш і больш расцягваецца, там ўсё больш гулена становіцца прыкладна з аднолькавай колькасцю балаў. Я думаў, што зрабіць. Можа быць, зрабіць 1 тыдзень па тыпу па галасаванню. То бок у чацвер, напрыклад, у нас канец галасавання, і я забіраю не адну гульню на пятнічны стрым, а я забіраю, напрыклад, 6 гулен. Вось якія 6 гулен былі ў топе, атрымліваюць у нас пятніца, альбо там 5 гулен, напрыклад, так узяць. І прайсці 5 гулен, то бок, напрыклад, 5 пазіцый, і першая гульня, топ-1, яна трапляе ў пятніцу, топ-2 у панядзелак, топ-3 у аўторак, і гэтак далей. І такім чынам я магу закрыць адразу 5 пазіцый, напрыклад, які ў топе знаходзяцца. Вось, і мы такім чынам рэзка уніз скідваем колькасць, ну, па тыпу узровень гульні, ну, вось гэтых балаў. Вось, але ў гэтага ёсць адваротны бок яшчэ. Ну, час ад часу гэта рабіць. Адваротны бок гэтага ў тым, што у нас і так час ад часу набіраецца пэўная вось гэты топ, скажем так, гулен, ён набіраецца і потым скідваецца, так? І калі ён скідваецца, ну, то бок у нас было такое некалькі разоў, калі набіралася некалькі гулен па 30, па 40 тысяч, і яны скінуліся ўсе, мы прайшлі іх, таму што іх складана перабіць. Ну, калі яны трапілі ў топ, іх складана перабіць, так? Яны адваліваюцца, і потым у нас зноў пачынаецца з 20-кі, там, з 15 тысяч. Так што, ну, яно... Зрабіць тыдзень гульняў, каб скінуць адразу некалькі топаў. Гэта я вось і меў на ўвазе. Ну, па тыпу, зрабіць топ-5, напрыклад, гулен. Я цэлы тыдзень гуляю тое, што было нагаласавана, знаходзілася ў топе 5 на момант канца галасавання. Вось. Таму што маё галасаванне вельмі зроблена, каб скончвацца некалькі разоў у тыдзень.
Там яго нармальна так трэба адпрацаваць, каб яно працавала кожны дзень. Магчыма, але, ну, трошкі нудна. Ось, не вельмі жадаю гэтым. Не, у прынцыпе, ладно, гэта такая ж рэч, такой магчыма. У любым выпадку магчыма, можна дэталі прапрацаваць, прыдумаць нешта. Так, ладно, эмпатыя. Лёгкі у нас поспех. У яго вачах гэта агіда, нават цяпер ён дэманстратыўна ігнаруе цябе. Штосьці мне падказвае, што ты мяне не любіш. О, не, адказвае, не гледзячы на цябе. Ты герой, сапраўдны паліцэйскі герой. Ці не было гэта звязана з велізарным пашкоджаннем, нанесеным на гардзе? Гуже. Вот сэнсе на... зверху, ну, па тыпу ў пакоі нашым. Хлусіць? Хлусіць. Так што, я не толькі паліцэйскі, але і герой? Так, сапраўдным адзначаным героем. А што я зрабіў? А чаго ты не зрабіў? Па-першае, зняў цела з дрэва, потым вырашыў справу забойства і не зламаў пакою ў маім хостэле. Можа, нават правёў перамову наконт страйку. Глядзіце, вось некаторыя фразы увогуле цудоўна. Ну, гэта круто, вось гэта кайфовае, в прынцыпе. Ну, скажем так, у параўнанні. Так, о боже, сапраўды, я ўсё гэта зрабіў? Не, так атрымліваецца, што не. Ты не зрабіў абсалютна нічога карыснага, адкуль ты ад таго моманту, як ты тут з'явіўся. А што ж я тады рабіў? Ты бачыў мяне ў аколіцы? Не бачыў цябе. Не сяджу я тут без перапынку, адказвае пасля чаго вяртаецца да птушкі. Так, паглядзі на набітага птаку. Ну, птаха. Ну, пад птушку, карацей, набітую. У нас ёсць пераможца. У нас пераможца Elden Ring. Яна будзе ў нас заўтра. Так, я думаю, давайте-ка, ёсць у меня зараз магчымасць вам... Давайте паглядзім трэйлер. Мне падаецца, у Elden Ring ён файненькі быў, не? Так, трэйлер. Мне падаецца, быў пазнейшы па тыпу... Shadow of the R3, не, гэта не падыдзе, таму што мы будзем гуляць у арыгінальнае. Ось, трэйлер запуску. Зараз я тут рэкламу я за вас тут рэкламу пагляджу. Мы будзем завтра гуляць у Elden Ring. Магчыма, паглядзім яшчэ, з чаго я буду гуляць. Ёсць верагоднасць, што буду гуляць я з PlayStation, бо я не памятаю, ці ёсць ён у мяне на кампе. Я яшчэ пераправеру, але нават гэта не праблема. З PlayStation мы ўжо стрымілі, таму... Я ведаю, што гэта плюс-мінус нармальна ў мяне працуе. Зараз я переключуся на ютубчык. Ёсць. Так, ёсць. Далей захоп. Де там наш хром? Ёсць. І. Мне цікава, ці ідзе захоп гуку у вас. Есть. Make of thyself that which ye desire, be it a lord, be it a god. But should ye fail to become aught at all, ye will be forsaken, amounting only to sacrifices. Thy kind are all of a piece. Pillagers, emboldened by the flame of ambition.
that the guidance of grace abandons you. Why accept the burden of their grace, or be fooled by the dogmatic ramblings of the fingers? Rise with us, against the Erd Tree. Never met someone with a taste for barnacle and trust. We'd make good mates, I reckon. I bid thee travel the path of the Lord. And once all is done, we shall see each other once more. Now, go forth. Become Elden Lord. На жаль, я не ведаю сам лора Elden Ring добра. Не магу вам нават калі будзем гуляць. Мне вельмі падабаюцца лоры увогуле серыі Dark Souls. Яны вельмі файненька зробленыя лоры, аж ранейшыя, звычайна вельмі глыбокія, з вялікай колькасцю дэталяў, ну, якія нават прасачыць там можна калупацца і калупацца ў іх вельмі доўга. На жаль, з Elden Ring я мала знаём. Бок мне ёсць гэтая гульня, але яна неяк трапіла, я не памятаю, у якім годзе яна выйшла. Неяк яна трапіла тады, калі ў мяне не было на яе часу і не было настрою яе гуляць. І потым я тогда яе не дабраўся. У выніку я прайшоў яе не ўсю, я прайшоў толькі частку пачатка, і з лорам яе я не знаёмы. Так бы я вас пазнаёміў, таму што, напрыклад, той же Bloodborne я разбіраюся ў лоры. Ну, не майстар, але плюс-мінус я магу вам расказаць цікавую гісторыю тут. Про Elden Ring у мяне ёсць мае жа непаразуменні. Я яшчэ не ведаю гісторыі, таму я не магу вам, скажем так, складна нешта распавесці вось у гэтым. Я лор ведаю з аднаго з першых ролікаў Рудзі пару гадоў таму, амаль усё забыла. Я таксама глядзеў яго ролік па Elden Ring, але лор там, ну, ён самы Elden Ring самы вялікі па лору, наколькі мне вядома. Ну, сярод усіх і Dark Souls, ну, усіх Dark Soulsаў і усіх астатніх ігр гулен. Зараз, думкі. Мне гэты трошкі чат-GPT-шны пераклад, ён мне, падаецца, галаву зламаў. Дык вось, трошкі, ну, там вялікія, у кожнай гульні плюс-мінус там глыбокі лор, і гэта фішка, скажем так, гульні. Лор, які табе складана расказваецца, які складана сабраць па кавалках, але ён там ёсць, ён глыбокі, так? Elden Ring, ён гігантскі просто па памерах у гэтым сэнсе. Я не глядзеў ролікаў спецыяльна, таму што мне падабаецца праходзіць гэтай гульні From Software спачатку прайсці самастойна, скласці сваё меркаванне, а ўжо потым глядзець, як, ну, па тыпу ўжо тыя, хто шарыць за лор, збіраюць гэтай гульні. RDF Elden Ring. На жаль, спасылачкі ў мяне выключаны на HeadHunter. Ну, там мяне будуць біць проста. Не, ну, можа не ўсё так дрэнна будзе, можа нармальна дам рады. Так, не бачу я цябе, не сяджу я тут без перапынку. Так, што тут мы птушкай? Творчасць кампетэнтнага таксідэрміста. Бела-карычневыя марскі птушка. Ляжыць сярод стосаў падкладак і сушучых кубкаў. Адна з крыльцаў птушкі зламана. Мужчына стараецца яе рамантаваць. Аказваецца, што птушка была знята з мішені, да якой была прымацавана. Хутчэй за ўсё на сцяне. Мішені? Тарчы. Ага, окей. Абяцаў уже выключыць. Ну, не, была размова аб тым, каб ўсё ж такі дазволіць гэтыя спасылкі, а потым мне сказалі, не патрэбна. Ну, я таму і пакінуў усё яшчэ адключэнне. Дай-ка мне момант. Яны адключаюцца не вельмі складана, наколькі памятаю. Давай я ўключу. Давайте так, я ўключу, вось літаральна зараз, калі знайду хуценька. І пакіну, пакуль гэта не стане праблемай. Добра? 1-2 разы, калі гэта пераўтварыцца ў праблему, і я закрываю гэта назад. Ось, бо спасылкі, ну, вы як бы звычайна не кідаеце нейкіх спасылак, але ж ёсць боты, якія забіраюць і спамяць. Я не ждаю, каб вы раптоўна просто, ну, не спецыяльна. Я разумею, што вы можете зразумець, дзе спасылка просто скам, ось, але выпадкова націскаць таксама на нейкія сайты сыходзіць. Гэта таксама такое сабе. Так... Streaming Tools, это все фигня. Где ну тут коллекции, копирайты, сеттинги, стрим. Мне пытается вось оно. Копирайт, вводы, клипы, permissions, rates. Не то. Channel. Не то. Модерация. Вось. Невеличкая модерация.
Так. Блоковать гиперлинки. Так, это что? Chat options. Add the short delay before non-months see messages. Any message that is timed out or banned during delay is removed from chat completely. Окей. Это по типу усе затримка чата для модератора. По типу модератори можуть усіх увогуле. Зараз посилка повинна була з'явитися. Ось, посилочки можна викладати. Був сусвет, усе було добре, а потім здарилася нейкая лапша, і тепер усе благо. Ну, це літерально описує любую гульню From Software. Не, Регана, я тобі скинути не можу, бо у мене нема номера прив'язаного до Твіча. Ну зараз посилочка з'явилася. Літерально, ти вельми описуєш мене. Ну, я тільки не так давно з гэтымі самі, са стрімамі, я пачаў на гульні, у выніку я пачаў менш набываць гульні і больш у іх гуляць, дзякуючы стрімам. Я набываю гульні на пятнічныя стрімы, але я зараз не настолькі по-дурному, у мяне просто было такое час ад часу, што я бачу зніжку на там 80%, і я такі, а гэтую гульню я набуду. Я не могу стрымацца просто, я такі, набыць. Вось, таму што зараз часу няма гуляць у гэтыя гульні левыя, я такі, ну, зменшыў колькасць набыцця. Ось, у выніку, мне падаецца, я плюс-мінус тое на тое зараз эканомлю. Ну, мне так падаецца. Ось. Ну, чым параўнанні з тым, як раней. Ну, ўсё, пачынаю кідаць балы на The Medium. Яе ўсяго 10к. Ці змагу я прапихнуць яе на першае месца да наступнай пятніцы? Да наступнай не ведаю. Маловероятно. Прикладно за стрим один человек может набрать нечто, я лечил. По-моему, 1000 баллов человек может за стрим набрать. Нечто такое налічыў. Ну, магчыма, то бок, калі вы будете націскаць вось гэтыя куфары, які з'яўляюцца, вы можете набрать прыкладна 1000 баллов. Прыкладна. І это вельмі такая залежыць ад чалавека. То бок, мои стрімы прыкладна па 2,5 гадзіны, 3 часа часу. І вы можете, в прынцыпе, 1000 і набраць за адзін. І ў выніку 10 000 гэта немагчыма просто набраць за 5 дзён, просто тэхнічна. Ёсць каманда для бота, дзе ён блакіруе спасылкі ў чаце, не робіць гэта тады, калі мадэратар аддае карыстальніку дазвол. Блин, ну мне патрэбна бота тады завесці. У мяне ж няма бота ніякага ў чаце. Увогуле няма, просто ён не існуе. За стрим 250 за рейд, плюс 450 за лояльность, плюс 800 за 2,5 гадзіны, 150, равно 150 баллов. У сэнсе. 1500 баллов. Ну, вось, некаторыя могуць зарабіць больш на. Ну, гэта складана, 10 000 гэта да халеры. Вось. Я яшчэ, там нехта прапанаваў наконт увогуле пятнічных стрымоў, нават не пятнічных стрымоў, нехта прапанаваў такую сістэму, што у нас жа ёсць набор гулен, так? Я магу зрабіць дадатковыя дні па-за галасаваннем, калі будзе абірацца гульня, якая просто з усяго спісу будзе абірацца рандомна. Пры гэтым тыя гульні, у якіх можна зрабіць так, што тыя гульні, на якіх больш балаў, яны з большай верагоднасцю перамогуць у гэтым галасаванні, то бок, ну, нейкая па тыпу не галасаванне, а рулетка, ведаеце, просто па тыпу рулетка з гульні, якія ёсць. Такім чынам можна абраць гульні, якія людзі закідваюць, але яна яшчэ не дабралася да топа. Хутчэй, альбо нават калі пашчасціць, гэта можа быць гульня самага ніза спісу. Такім чынам гэта можна зрабіць як такую, і час ад часу яе праводзіць, такім чынам мы будзем выкідваць некаторыя гульні, якія, ну, вось абярэм. На жаль, з гэтым яшчэ я не прадумаў. Я шчыра не прадумаў яшчэ пакуль гэты момант. Трэба будзе папрацаваць, але зараз, на жаль, увесь вольны час уходзіць поўнасцю на пераклад. Просто нават тое, што я раней, я не памятаю, каб я даўно так не зашываўся на штосьці, на нейкую ідэю, мне вельмі падабаецца, і я жадаю працягваць. І пакуль гэта энергія жадання ёсць, я жадаю сканцэнтравацца на гэтым. Так што, на жаль, я просто не знайду часу гэтым займацца, я буду займацца перакладам. Так, а яшчэ можна зрабіць падпіску і атрымліваць яшчэ больш балаў за стрым. Так, вось падпіска можа, падпіскі павялічваюць адсотак усіх балаў, якія вы атрымліваеце. То бок, гэтыя 1500 балаў можа стаць за стрым, можа стаць пры першай тіры гэта на 20%, по-моему, то бок лічбы 10 800, 1900 за стрым.
Пры другім ціры нешта у 1,5 разы гэта павялічваецца, то бок гэта будзе ўжо 2 з чымсьці. Вось, і трэці цір падпіскі ён будзе ў 2 разы павялічваць колькасць балаў гэтых дайсаў, і ў выніку у вас будзе, ну вось, калі 1500, то стане 3000. Так што падпіска таксама ў гэтым дапамагае. Вось, ну калі вы жадаеце набіраць балы. Так, оказывается, что птушка была знята з мішень, так, гэта мы читаем. На выгляд жывёлы адчуваеш у сэрцы нейкую горыч. На выгляд жывёлы? Што? Ага. Добра. Ад выгляда жывёлы. Так, што здарылася з гэтай птушкай? Слухай, твой сябар вось там, глядзіце на дзверы, побач з якімі стаіць нецярплівы мужчына ў бомберцы. У бомберы, мне падаецца, ён бомбер, по тыпу. Бомберца. Ну, не ведаю, як яна нават перакладаецца на беларускую. Ну, бомбер, мне падаецца, мы пераклалі. Халера яго ведаю. Можа, спытаю яго, добра? А гэта мой сябар? Я міліцыянт, і я размаўляю з тым, з кім хачу. Прыкінуўся, што не чуе нас. Канструюю всю сваю увагу на птушцы. Ты барменам працуеш? Не, я не бармен, я кіраўнік бара. Якая розніца? Я кірую 3 барамі. 3. Тут за барнай стойкай стаіць Сільвія, не я яе толькі замяняю. І куды пайшла тая Сільвія? Яна просто, ну, ведаеш, уздыхае плячыма. Паціскае плячыма. Ён штосьці хавае, і гэта не тое нешта добрае. Толькі пакуль ты ведаеш. Окей. Аўтаматычнае захаванне. Дзверы зачынены на замок, на знаку напісана. Да 13:00 кухня зарэзервавана для персаналу. А памятаеце, у нас тут 10 бухло было на столе? Не? А вось зараз наша электрахімія спіць. Праспіць у бухлішка. Хтось перавярнуў бутэльку рому, заявіць, якая прыгожы цёмны напой. Наша электрахімія зараз не такая моцная, таму мы прапусцім гэты варыянт. За столом спіць мужчына ў камбіназоне. Зоун. Камбіназоун. Літаральна, вось бачыце, ён проста узяў і камбінезоне, і ён взяў па тыпу, просто пакінуў на лацініцы частку слова. Просто так. Зацягнутым да сярэдзіны і ў брудных ботах. На спине ў яго кашулі выяўлены надпіс Wild Pines, гэта назва кампаніі. Замкнуты ў лагатыпе з матывам дрэва. На стале ты бачыш блістар леку ад галаўнога болю, які выпаў з яго рукі. Разбудзіць яго ў таблеткі. Чалавек не мае нічога супраць. Табе яны, напэўна, патрэбныя больш, чым яму. Ты толькі што падняў, знайшоў трошкі магнія. Гэты прадмет захоўваецца ў левым ніжнім куце экрана. Над партрэтам тваёй персанажа. Выкарыстоўвай магній для аднаўлення маральнага стану, калі ён знізіўся. Так, паспрабуем яго разбудзіць. Атрымалася. Ёсць толькі адзіны спосаб разбудзіць гэтага бумеранта з сну. Бумелянта? Добра, я не ведаю, што гэта такое. Рыкні, як ураган, выдзірай будынкі з падмурка. Пабудка, замаўленне права. Гэта я, што замаўленне? Росказ, права, то я. Бо тыпу, я тут закон. Чаму ты крычыш, хлопча? Мужчына каля 30 павольна паднімае галаву і глядзіць на цябе задумаю. Ты жывы? Выглядала гэта як пастаянны нокаут. Была ідэя зрабіць поўны пераклад НФС Most Wanted на яе 20-годдзе. Спачатку падалася добрай, бо не так шмат кат-сцэн і галасовых паведамленняў, але ўспомніў, што там каля 10 000 рэплік у паліцыянтаў. У сэнсе па тыпу пераклад... Яны ж рэплікі ў паліцыянтаў, але ці ёсць там рэплікі з субтытрамі? Яны ж там усе проста агучка, яны там крычаць нешта. Альбо гаворка пра субцітры. Ось, я просто не памятаю, каб у Most Wanted была... Я, акрамя кат-сцэн, калі шчыра, не вельмі памятаю там, ну, менюшкі ўсе, інфармацыя па машынах, гаворка пра поўны пераклад, то бок з агучкай, так? Па тыпу яшчэ агучку туды ўставіць. Ну гук тады проста да халеры.
Там гэтага перагаворкі гэтых паліцыянтаў, якія яны там просто паміж сабою он па рацыі гамоняць, вось гэта, там да халеры. Вось. О, так-то магчыма. Ну, па тыпу магчыма. Нават Disco Elysium тэарэтычна магчыма, нават агучыць яго магчыма. Просто гэта да халеры часу і, ну, скажем так, узровень такі вельмі высокі, вельмі высокі. Гэта да халеры праца. Wait, Так. what? No, Что? he was just sleeping. Што я просто спаў, What do здаецца, you ён... want, officer? Як я магу... Так, вось тут прадзёўбана слова. Так, мне патрэбна зараз знайсці, што яно. Што я просто спаў? Так, шукаем. На беларускай што? Я просто спаў. У сэнсе? А, я просто спаў. Так, это сцвярджэнне, гэта не без пытальніка. Здаецца, ён Ах ты ж... У сэнсе, ёсць. Ён раз... Я зразумеў. Ведаеце, што я не... Ну, гэта літару я не збіраюся пакаваць. Гэта цвёрды знак. Так што, ў прынцыпе, ніякай праблемы я гэта выпраўляць не буду. Нам цвёрды знак не патрэбны, просто пераклад выправіць і яно знікне. Так, ну добра. Г няма? Здагадайцеся, што там раз'ёваны. Ось, там няма цвёрдага знака. Не, апостраф ёсць. Апостраф ёсць. Мне няма зараз прыкладу пад рукою, але апостраф ёсць. Вось няма канкрэтна цвёрдага знака. ChatGPT просто вырашыў, што трэба ўставіць цвёрды знак тут. Пане ўладзе, на пасля некультурнага прабуджання партоўцы выказваюць павагу паліцыі. А ў любым выпадку большую павагу, чым большасць з іх. Ты бачыў нешта цікавае ў сваіх снах? Не, дзякуй Богу. Была там непранікальная цемра, у якой мы павінны былі спачываць, як целы ў мавзолях? У маўзалеях. Рабочы глядзіць на цябе зачыненымі ад сну вачыма. На яго загарэлым лбе малюецца сетка зморшчын. Не ведаю, пра што ідзе размова, ласкавы пане, але калі я сплю, то сапраўды глыбока. Ніякіх мерцякоў, ніякіх маўзалеяў, толькі дасканалы адпачынак. Кабінка часу для сябе ў вобласці абісальнай, ну, тыпу бездання. Ніколі ўжо туды не вернешся. Застаецца толькі дэтэктыўная праца. Сядзець на варце, выяўляць. Павядзі мне пра Wild Pines, укажы надпіс. Гэта назва майго працадаўцы, я працую ў лагістыцы. Трэба прасіць у ChatGPT. Мы вызначылі, што гэта не проста чат GPT, гэта чад GPT, па тыпу як гігачат GPT. Каб ён выдаў спіс беларускіх слоў з цвёрдым знакам. Калі што, я не памятаю слова, мы ўжо гэта абмяркоўвалі. Карацей, было слова, якое ён проста прыдумаў. Абсалютна неіснуючае слова, нідзе не гуглілася, проста ўсё брызкаў. Яно проста ў прыродзе не існуе. І ён прыдумаў гэтае слова знянацку. Нават без ніякага, ну, ніякай базы для гэтага не было. Там у сказе ён лаянку нейкую замяніў па тыпу слова гаўно. Вось. Абесцянка, вось, абесцянка, абесцянкі. Ён узяў слова абесцянкі, і я пачаў пытаць ChatGPT, даёбвацца проста на ChatGPT, па тыпу, адкуль ты ўзяў гэтае слово? Ну, ён такі, ну, я ўзяў у слоўніках, у ведах па тыпу беларускай культуры, там нейкая херня па тыпу. Я такі, не, дакладна, назаві, калі ласка, крыніцу, калі гэта слоўнік, укажы, які слоўнік, поўную назву слоўніка гэтага. І ён там, ну гэта ўсё роўна па тыпу узята з розных сродкаў і па тыпу вось гэтых там слоўнікаў. Ну, карацей, вось херня такая, абсалютна проста з галавы, ну, як з галавы, проста лухта поўная. Ён нясе, прыдумвае слоўнікі на хаду, прыдумвае, ну, вось такое. Калі ты яго рэальна пытаеш на нейкай канкрэтыкі, ChatGPT вам не сябар увогуле. Гэта настолькі такі інструмент вельмі ненадзейны. Так. Не паказвае занадтага энтузіязму, окей. Як у цябе гэта ідзе? Як ідзе? Партуцыя зівае моцна, окей.
За чаго глядзіць на дзверы, якія вядуць на тэрасу бара? Шкло адзначана адбіткамі пальцаў. Ты не заўважыў, што адбываецца за межамі? Межамі? А, па тыпу звонку. Вядома, што так. Комплетная вар'яткава. Добра. Цудоўна, ты разумееш, пра што ідзе размова. Нам было б лепш без працадаўцаў і іх працадаўства. Я мог бы, напрыклад, крыху чорта без смерць выспацца. Трэ праткачы вочы і дазваляе галаве зноў опусціцца на стол. Права на сон, вось табе скажу. Так, гэта твоё, пакажыць на бутэльку і разлітаваць. Я буду рады падзяліцца, кажа мігнуўшая. А, пачакай, не, яна пустая, прабач, сябра. Добра, дазволю табе спаць. Працоўны порту не адказвае, яго галава зноў ляжыць на стале, пагружаны ў глыбокі сон. Мы дакладна не знойдзем бухлічку, не? У нас нават жадання няма знайсці бухло ў гэты раз. Дзівост. А, не, пачакайце, вось яно з'явілася, не? Салодкая чорная пляма рому на стале выклікае ў вачах слёзы радасці. Гэта амаль кранальная, якая наліпкая і сіропападобная. Колькі часу прамінула з таго моманту, як ты прачнуўся? А досыць доўга, пара выпіць. Не, добры хлопча. Яму пачынае вяртацца асоба. Што? Зачына му врацаць асобовасць? А, да яго пачынае вяртацца яго асоба. Твой мезалімбічны дапамінергічны шлях. Што? Ну... Мезалімбічны шлак дапамінергічны. Трошкі ўжо турбаваўся. Столькі часу без думак пра пітво. Гэта быццам бы ты не быў сабою. Так. Я думаў, я таямніча быццам думаў весь гэты час, я так разумею, таймаваным. Ну, я патаемна думаў аб гэтым увесь гэты час. Вось ён, мой стары д'ябліч раўня. Што? Д'яблі кумпель. Я не ведаю, што за ён, але д'ябліч раўня. Як лічыш, яна наша лепш перакладае за Google Translate? Так і не. Я эксперыментаваў, то бок я ж не проста так узяў ChatGPT, я эксперыментаваў і з тым, і я скажу, розніца, ёсць розніца, але я, скажем так, я эксперыментаваў на простых фразах, абсолютно простых, максімальна простенькіх. Эксперыментаваў на такіх сярэдняй складанасці, спрабаваў розныя мастацкія штукі. Карацей, што я вызначыў? Што ChatGPT час ад часу і ў большасці выпадкаў добра перакладае складаныя мастацкія выразы. Нейкія ідыёмы ён перакладае. Ну, калі ты карыстаешся, напрыклад, польскай, ён ідыёму нават можа адолець. І ангельскую таксама ён можа адолець. Вось з ангельскай, насамрэч, там неблагія пераклады ёсць. Ну, плюс-мінус, з тымі ж самымі праблемамі, якія мы і зараз бачым. Вось. І атрымліваецца так, што у прынцыпе, ёсць свае плюсы, ёсць свае мінусы. ChatGPT дае больш канкрэтыкі на вялікім тэксце, то бок ён больш спалучае сказы, яны атрымліваюцца больш складнымі, яны могуць мець больш сэнса, і ён яшчэ там, дзе ідзе спалучэнне некалькіх моваў, ён можа адолець гэта без праблем. Ну, ён можа гэта адолець увогуле. Google Translate, ён вельмі дакладны, ён вельмі брутальны, скажем так, у гэтым сэнсе, ён робіць справу. Вось, мой вопыт з Google Translate кажа, што ён добра робіць гэта пры перакладзе на расейскую. Ну, можа быць. Я эксперыментаваў з беларускай. Ну, па тыпу беларускай з польскай і ангельскай. Я не ўзяў расейскую ў выніку, нават у разгляданні як варыянта. Вось, і ў выніку атрымліваецца, што ChatGPT гэта той же самы ўзровень Google Translate, але з магчымасцю перакласці некаторыя рэчы больш дасканала. Калі справа ў тым, што Google Translate ператвараецца ў поўную херню, калі ў цябе з'яўляецца кантэкст, напрыклад, гульні. Вось, у яго фантазіі 0. Ну, ён брутальны ў гэтым сэнсе. І выпраўляць, як з таго, што я чытаў, я зразумеў, што рэдагаваць ChatGPT мне будзе проста прасцей. Звычайныя памылкі ChatGPT — гэта неправільнае спалучэнне роду, ну, альбо склон не той. Вось асноўныя памылкі ChatGPT. Памылкі Google Translate — гэта
Просто, скажем так, канцэптуальна перарабленне сказу. Яго патрэбна канцэптуальна перарабіць, калі ён неправільна нешта робіць. То бок працы мазгавой, мне падаецца, будзе менш пасля чата GPT, але якасць выніку, калі вы жадаеце па тыпу параўнаць проста як вынік, яна абодва херня. Ну, па тыпу, проста херня. Я што не возьму, то і херня атрымліваецца. Калі бы у кагосьці была прапанова штосьці яшчэ, ну, можа быць, паспрабаваў бы, але ўжо вось спыніўся на тым, што спыніўся. Вось. А то лепей самому перакласці на беларускую. Угу. Ну, я скажу, што ў мяне вока замыляецца. Калі я выкарыстоўваю мову, якая падобная на беларускую, то бок калі браць групоўку славянскіх моваў, то у мяне вока замыляецца пры перакладзе паміж гэтым двума мовамі. Таму, напрыклад, я не люблю стрыміць з гэтай самай, з украінскай. Не таму, што ў мяне ёсць нейкія праблемы, а таму, што калі я пачынаю нават проста чытаць украінскі тэкст, я пакрыху пачынаю проста чытаць па-украінскі. І ўсё, напрыклад, я ламаюся. У мяне мозг проста пачынае больш перасоўвацца ў бок гэтай мовы, чым проста перакладаць. І мне гэта ў выніку раз, ну, гэта добра працуе, пакуль ты гэтым займаешся па тыпу 10-15 хвілін, ну 30 хвілін, ну гадзіну. А праз 2 гадзіны, 3 гадзіны, альбо цэлы тыдзень гэтага, там без шансаў, ну, вельмі складана. Таму, каб проста не замыляць сабе, я спрабую пазбягаць аніякіх сродкаў, акрамя беларускай, патыпу у мяне ангельская і беларуская застаецца. Вось, яшчэ у мяне таксама блытаецца з украінскай. Так, ёсць такое. Ну, па тыпу, проста так мозг працуе. Ён набіраецца сабе вось гэтых вобразаў нейкіх, якія ён разумее, і потым ён пачынае на іх з імі працаваць. Вось. Таму я, напрыклад, ну, канкрэтна для стрымоў, дык дакладна, я выкарыстоўваю толькі вось ангельскую і беларускую, спецыяльна, наўмысна. Вось. Так прыходзіцца шукаць баланс нейкі. Яшчэ мне ў перакладах добра дапамагала рэверса кантэксту, там ідзе пошук выразаў у розных творах і іх перакладах на канкрэтную мову. Яно можа, ну, наконт пераклада, калі ўжо рукамі карыстацца, там, ну, інструментаў да халеры. Пытанне было запихнуць гіганцкую колькасць тэксту, ну, канкрэтна для Disco Elysium, галоўнай праблемай было для аўтаматычнага перакладу. Гэта знайсці там, дзе можна запихнуць гіганцкую колькасць тэксту. Таму што не ўсе перакладчыкі дазваляюць столькі перакладаць. Большасць інструментаў проста, ну, абмежавана магчымасцю гэта зрабіць тэхнічна. Таму што гэта да халеры запытаў, гэта да халеры радкоў. Гіганцкая колькасць насамрэч. Вось. Толькі на інтэрфейсы гэтыя самыя, ну, вось інтэрфейсы, журналы і іншае, гэта 15 000 радкоў. Гэта вось гэтыя ўсе скілы, вось гэта электрахімія, напрыклад, надпіс, гэта з тэхнічных радкоў. Гэта ўсё тэхнічныя радкі. Вось уся гэтая старонка зараз, яна поўнасцю тэхнічная. То бок усе досведы, вось карткі, запомненыя гэтыя назвы персанажаў, вось тут усё то, што ў тлумачэннях скілоў і гэтак далей, і прадметы ў інвентары, яны ўсе з аднаго файлу, гэта 15 000 радкоў. Дыялогаў, я ўжо баюся сказаць колькі, там яшчэ значна больш. Там тэксту 20 мегабайт толькі. 15-20 мегабайт толькі тэксту. Гэта да халеры. Ось, як там ужо гаварылася, па-мойму, колькі мы абмежакаванне было? 1 000 000 словаў. То бок 1 000 000 словаў у уладары пярсцёнкаў, 470 000 словаў, то бок трылогія ўся уладара пярсцёнкаў, гэта 470 000 словаў. Disco Elysium гэта 2 уладара пярсцёнкаў і плюс яшчэ трошкі. Ось, наверх. Так. Зліж яе, не лізу яе, лыж яе... Не ведаю, як гэта ўвогуле чытаць. Ліж яе, але толькі трошкі. Давайте трошкі паліжам. Лішыш яе, але толькі крышачку. Канчыком языка. Бо ўмееш адкладаць задавальненне ў часе. Пасля 2-3 лізакаў засохлая шкарлупіна пачынае раставаць і вызваляць сваю салодкасць. Востры узбуджальны пах алкаголю узнімаецца да тваіх ноздраў, прыносіць галавакружэнне. Якая прыгажосць, а? Знайдзіце алкаголь і выпіце яго. Да сапраўднага кактэйлю падыдуць гэтыя цыгареты. Гэта выдатнае спалучанне. Што цікава, дыялог трошкі адрозніваецца. Мы зараз пра цыгареткі яшчэ памятаем. Па-мойму, калі мы у нас стрым былі лізакі. Лішаш, там ліж, я не памятаю, як гэта ўвогуле чытаць тады.
Карацей просто кабзда. Мне падаецца, вось гэтай фразы наконт да сапраўднага кактэйлю падыдуць гэтыя цыгарэты. Гэта выдатнае спалучэнне. Вось гэтай фразы у нас, по-моему, не было ўвогуле. Таму што мы пра цыгарэткі не сканцэнтраваліся на іх у папярэдні раз. Так. Знайдзіце алкаголь і выпіце яго. Занатавана панядзелак 8:48. У цябе сапраўды моцнае пахмелле. Магчыма, спатрэбіцца клін. Знайдзі... Клін? Сапраўды клін. Знайдзі бутэльку спиртнога, вазьмі яе ў руку, размясці ў месцы правая рука альбо левая рука і чакай, пакуль здарыцца магія. Окей. Так. Надпіс на знаку гаворыць: сталоўка зарэзервавана для членаў саюза. Адкрыццё а 16:00. Машина кампании «Королевский пинбол» отключена. Давайте самое важное. Скинуть куцараги. Давайте заховаем гульню. Треба заховаться тут. Мужчина у окулярах і оранжевым бомбері з нетерпливістю тупає ногой. Здається, що ён на кого-то чакає. Напевно, на тебе. Коли ти підходиш до його, ён змішає. Коли що, Гэта гульня мяне заб'е, таму што я ўсё не магу прызвычаць. Мне не такое, каб высокі ўзровень польскай, але ў пэўны момант у мяне вельмі закрасла вось гэтая па тыпу чакаць на. Ну, у польскай па тыпу чакаеш на кагосьці, так? У беларускай звычайна проста чакаеш кагосьці, так? Звычайна. Я не ведаю, мне вядома, гэта адзіны варыянт у беларускай. Ось, але мне настолькі закрасла гэта чакаю на, што я не ведаю, што з ім рабіць ужо. Я аўтаматычна, і гэта каб у мяне была добрая польская. Ну, калі б я добра на ёй размаўляў і доўга. Не, насамрэч не. Я амаль ёй не карыстаюся, у мяне проста ўсе чакаюць на. Калі ты падыходзіш да яго, ён змяшчае вочы і выцягвае руку на прывітанне. Калі б нехта цяпер учыніў штурм на гэты будынак, калі б шкло вокнаў разграбаўся гучна, не пытайце, што гэта, а ўвесь свет учыніў бы на цябе напад, гэты чалавек кінуўся бы ў абдымкі смерці, каб выратаваць цябе. Ты ў гэтым упэўнены. Але чаму? Хвілінку, але хто ён для мяне? Ён твой зводны брат. Пацярпай яму руку. Я гэта заскрыншочу нават. Калі што, ну, хутчэй за ўсё я праганю гэта праз аўтаматычны перакладчык зноў, таму пацярпай руку, яму руку ўжо знікне. Гэта, запамінайце гэты момант, гэта ў перакладзе, потым у пэўнай версіі перакладу гэта знікне. Пацярпай яму руку. Добры дзень. Я Кім Кіцурагі, прасаўляецца ён моцна хапаючы тваю руку. Параўчнік, камісарыянт 57. Ты, напэўна, з 41-га. Калі што, па тыпу вось гэтыя камісарыянт 57, аддзел 57, ён дзесьці правільна перакладае, дзесьці не. Ну, то бок, ён ёсць такое. Ты ўсведамляеш, што яна чакае, пакуль ты прадставішся. Чаму яна? Здаеш сабе справы, że czeka, aż się... Ага, то бок тут... Окей. Ось твоя шанец на вынаходжанне сапраўды добрае імя. Час для крыху крэатыўнасці. Падумай. Так, канцэптуалізацыя сярэдняя. Прыдумай сабе імя. Правал. Ну, Рафаэль Амбрасій Касто у нас. Рафаэль Амброзіус Кусто там павінна быць. Рафаэль... Ёсць яшчэ адно ё нейкае. Бачце, я зараз у польскай, так? Але ён выкарыстаў не тое, што было у шрифце. Хутчэй за ўсё, канкрэтна ў гэтым шрифце ё таксама... Я не забыўся дзесьці ё запакаваць. Я ж запакаваў яго. Ён ёсць. Мы нам нават трапляў, вось ён ёсць. Чаму ён іншы выкарыстоўвае? Што гэта за халера? Чаму ё адрозніваецца ад астатняга тэксту? Ну ладно. Так, але круто. Гэта сапраўдны класна, але я не выйду на клоуна, калі пачну так называцца. Сапраўды крутна, але, магчыма, крыху занадта прэтэнзійная. Мяне завуць Рафаэль Амбрасій Касте. Інстынктыўна перамяшчаеш рукой па сваім узорным аранжавым краватца. Нагадваю, у нас гальштук не адолела. Чат GPT не ведае, што такое гальштук. Додак змятага шаўку, што? Робіць гэта імя па нейкай прычыне яшчэ больш круто. More classy! Raphael Ambrosius Cousteau is one classy name, and you're one classy cop.
Блін, ачмуренная фраза. Вельмі ўражліва. Рафаэль Амброзіус Кусто — гэта стыльнае імя, асабіста да такога стыльнага копа, як ты. Ось, мяне зовут Рафаэль Амброзіус Yes. Кусто. Well, Ну так, кім нават не здумваецца на тым, што ты толькі што сказаў, ён проста змяняе тэму. it looks like we had a Здаецца, little што ў fiddling нядзелю error адбылося on невялікае Sunday. непаразуменне, звязанае з Saturday датай too, нашай actually. сустрэчы. Have У you суботу, had да time рэчы, to talk to the таксама. Ці manager ўдалося табе yet? ўжо пагаварыць з кіраўніком гэтага What месца? he means is Що праз he has гэта been сказаць, trying што to meet спрабую up with сустрэцца you з табой for на... 2 days, Ён but хацеў you гэтым know сказаць, што otherwise спрабую сустрэцца з табой на працягу 2 дзён, але ты быў заняты чымсьці іншым. Пацэтна. Ну, так. Тут насамрэч правіць і правіць, а зноў жа, я думаю, на альфу, нягледзячы на тое, што, ну, гэта далёка не самы ідэальны пераклад. Я думаю, на альфу я яго буду выкладаць як ёсць, без рэдактуры. Ну, я ўжо зрабіў невялічку рэдактуру, але таму што я ўжо не ўтрымаўся. Я на гэта паглядзеў і такі, блін, я не магу гэта так проста пакінуць, і пакуль рука была паблізу, я ўзяў і там перапакаваў трошкі тэксту. Вось. Але я думаю, адпраўлю дзесьці альбо выходнае, калі ўсё ж такі падчас адпачынку вырашыў, што ўсё ж такі трэба, я вельмі жадаю гэта выпусціць і закінуць вам. Вось, я выкладу гэта на Nexus Mods, плюс мне трэба разабрацца, як гэта працуе. Альбо на наступным тыдню ён будзе. Далей я буду займацца ўжо, ну, рукамі рэдагаваць. Хутчэй за ўсё, яшчэ праганю дыялогі ўсе скрозь ChatGPT яшчэ раз. Ось. Паглядзім, як атрымаецца. Так-то ўвогуле, калі паглядзець, ўжо быў бы час скончваць. Але я жадаю скончыць як мінімум гэты дыялог. У прынцыпе, я чакаў, што сёння на стрыме ў нас можа даваліцца гульня. Ну, мае чаканні былі. Таму, у прынцыпе, так-то і вельмі добра. Вельмі цудоўна атрымліваецца. Так. То бок з ім кістань, ну, карці, хіснуць галавой бок кіраўніка бара. Так, менавіта з ім я If you don't mind, размаўляў. we should talk to him again. Калі ў цябе Ask няма him for нічога a супраць, rundown мы of the павінны area. дапытаць Now that I'm here яго as well. яшчэ раз. Патрабуецца understand нейкае this is your рэзюмэ work, аколіцы, асабліва цяпер, калі я да цябе далучыўся. Месца злачынства знаходзіцца на заднім двары, It так? also wouldn't hurt to assure Не him зашкодзіць police таксама are запаўніць finally яго, што here. паліцыя ўжо на In месцы, full у поўным force, I mean. складзе. Запланаваў ўжо Have you mapped папярэднія out the допыты? initial interviews? Так, паліцыя, я ведаю, што я паліцыянт. Right. And the Mm. interviews? А інтэрв'ю пытаецца тупаючы нагою больш звычкі, чым з няздольнасці. Ну, нецярплівосці. Якія At the допыты? 57th, У we'd like to prepare an 57 initial мы list of падрыхтоўваем persons папярэдні of спіс interest, людзей для and допытаў, then а just потым проста робім skim першы the падыход. surface, Што? prepare the field, get to know the players. Mm. You don't do that? Робім першае Maybe it's падэсце. not an Ну, introductory калі літаральна practice. перакладаць, то ён так і нармальна. Тлумачыць, выконуючы жэст рукой. Падрыхтоўваем поле дзеяння, знаёмімся з гульцамі. Вы так не робіце? Магчыма, не ўсе ўчасткі выкарыстоўваюць гэтую методу. Так, я запланаваў. But Добра. even if you haven't, Але нават we'll калі have ты time гэтага for не us зрабіў, to час take яшчэ a будзе look пасля at it. агляду Have you цела. removed the dead body from the tree? Ці зняў ты цела, труп з дрэва? Я не люблю трупы. Sure. Ясна, But але did you take it ці down сняў ты from яго the з дрэва? Ну, стары, ведаеш, Does that mean the body это is no означает, что longer тело in the уже tree? уже не висит на древе. Цалкам. Completely. Does that mean you took the Цалкам. body Гэта down означае, from што the ты tree? зняў... Вось, глядзіце, калі што, гэта афіцыйны пераклад. Можа быць, гэта спецыяльна зроблена? Глядзіце, в зупіўнасці па тыпу цалкам. І выкарыстаны вось гэтыя дужкі, ну, не дужкі, як яны, слово вылетело з галавы, яны выкарыстаны чамусьці ўваўнутр. Яно ў перакладзе, в прынцыпе, так жа і засталася. Божа, ўжо ўсё, я пачынаю размаўляць, як гэта херня. Вы разумееце, у чым мая праблема, так? Мне нельга такія тэксты чытаць. Так, і чаму я не вельмі разумею, скажем так, мастацкі сэнс гэтага. Па тыпу, можна было бы выкарыстаць зорачкі, можна было бы яшчэ што-небудзь неяк адзначыць, але чамусьці вось канкрэтна так. Пераклад, прынамсі, не крытычна ламае гульню. Ну, можа, з гульнёй пашанцавала, таму што такая ж адбітая. Так, цела. Mhm. Так, не. So, the Так што цела body ўсё яшчэ на дрэве. This is the first time Упершыню адчуваеш у you голасе detect weariness in падпаручніка the lieutenant's стомленасць. voice. Сапраўдна, But што it's ён быў obvious you лепш, would каб have цела preferred больш for не the было на body to дрэве. no longer be in the tree. Ён бы лепш, давайце-ка, урыенты. Ён жадаў бы. Блін, воляў бы. Так, ён жадаў бы. Сапраўды, ён жадаў бы, каб цела было where больш it не has было на been дрэве. hanging for 7 Якім вісіць days непрарыўна straight. ўжо 7 дзён. We Мы should павінны go з імі there as займацца, soon як as we are done скончым размову talking з to the уладальнікам памяшкання. Мяне ламае так па крыху.
Карочкі перастануць мяне разумець. Яны разумеюць каманды базовыя. Пасядзець там, чакай, вось гэта. Ім шмат словаў не патрэбна. Так, адкуль гэта ўпэўнены, што я з I паліцыі? was sent here to Мяне meet a накіравалі detective сюды, каб я from сустрэўся з Precinct дэтэктывам 41. з 41-го You have the участку. insignia of the На citizen's рукаве і militia спіне on ў your цябе sleeve ёсць and знак on your грамадзянскай міліцыі, тлумачыць паказваючы на твою back. I suppose кашулю. you could be Не impersonating выключана, што me. ты проста маскіруешся have пад яго, gotten ты the мог забыць insignia на from the адзнакі black на чорным market or рынку ці forged it. падрабіць іх. Аднак But for пакуль я не now, I'm збіраюся going to займацца set гэтымі those магчымасцямі. Я possibilities не служу ў aside. генеральным I'm not from the inspectorate інспектарату. general. Генеральнай інспекцыі? Internal affairs. Унутраныя And, справы, але я не працую I'm на from іх. criminal Я належу да investigation. расследчага аддзела. Адзнакі значыцецца. Я зараз гэта таксама скриншотик зраблю. Потым жа ж я гэта ўсё не ўзгадаю нахрен. Так, значыцецца, гэтыя белыя прамавугольнікі, пакажы на свой рукав. Yes. Так, але гэта толькі белыя They're not прамавугольнікі. just white Гэта не rectangles. толькі белыя They bear прамавугольнікі. halogen watermark Яны with ўтрымліваюць letters RCA галагенавы and водны знак з pattern літарамі resembling мор. the street grid of Вось Ravensbrück. мор гэта важная штука. Я у польскай перакладаецца, мне трэба будзе гэта прайсціць паўсюль, таму што яны скарачаюць нейкую установу мор, і я не ўпэўнены, трэба з ангельскай параўнаць. Мы ж можам зараз гэта зрабіць. Давайте я гэта зараз і зраблю. Я дакладна ведаю слова сметанка. Я думаю, што яны, по тыпу запамінаюць такі слова, па тыпу, якія з ежай звязаны. Так, RCM, вось гэта. Так, давайте-ка я сабе адзначу гэта. RCM гэта і ёсць мор, бо я потым забудуся. Мяне цікавіла, што гэта азначае у... Зноў жа, калі ў мяне тэкст перад вачыма, у мяне ёсць толькі польскі варыянт і беларускі, у мяне няма ангельскага. Гэта вельмі перашкаджае мне ў маёй мэце. Магчыма, я буду займацца для таго, каб пачаць увогуле працу, пераклада. Я, магчыма, возьму ўсё ж такі знайду спосаб, як распакаваць канкрэтна ангельскі. Ангельскую мову, каб вы разумелі, у гульне складаней за ўсё распакаваць. Усе астатнія мовы проста. Таму ангельскай у мяне няма. Мне нават пераклад з ангельскай складана зрабіць проста таму, што я не магу распакаваць ангельскую. Ось, нават аўтаматычны. Гэта вялікае пытанне, як гэта зрабіць яшчэ. Ось. Так, яны ўтрымліваюць галагенавы водны знак літарамі мор і ўзоры, якія адлюстроўваюць сетку вуліц заходняга рыбаколу, рыбашоў. I would ask you to step into Калі бы the хацеў darkness праверыць іх and not to сапраўднасць, я carry. папрасіў цябе стаць у Again, святле пражэктару it's none майго of my аўтамабіля, але concern. гэта не I just мая need you справа. to do your Недастаткова, каб ты рабіў сваю. Так. Але ж я не павінен мець значка альбо чаго-небудзь у гэтым родзе праверыць You mean you рашэнне. don't have a Ты badge? хочаш сказаць, што ў цябе няма значка? Я не меў яго пры сябе, калі прыйшоў. Так, зрабіць выгляд, што я яго знайшоў. У мяне ёсць значок, я паліцыянт і маю свой значок. Oh, if you didn't have your О, badge, адказвае then that ён і would пасля be кароткай very паўзы bad. працягвае асцярожна You would падбіраючы need to словы. report it on my Калі б ты show file. страціў свой значок, у since цябе you былі do бы have it, сур'ёзныя We can go праблемы. straight to the task at Наконт hand. апострафа, бачыце, за апостраф ёсць насамрэч запакаваны. Табе давялося паведаміць пра гэта з дапамогай майго радыё, але паколькі ты маеш яго, мы можам займацца нашай задачай. А калі б я табе сказаў, што на самой справе не з'яўляюся гэта... А што мы павінны Talk былі to the зрабіць? manager. Then we go Паговоры з out back and кіраўніком, take the потым body пасля down. пойдзем назад і займемся целамі, так. We go out back. Выйдзем на вуліцу і на задні дворык і здымем цела. Але я нічога не памятаю. Я бачу, што ты піў учора ноччу, і за дзень да гэтага таксама, кажа пасля хвіліны маўчання, і што ты ўсё яшчэ п'яны. Але я бачу супрацоўнікаў у горшым стане, значна горшым If стане. you need something for your Калі вам headache, патрэбна there нешта is ад a галаўнога general болю, store то nearby. побач ёсць універсальны As I магазин. say, Але, як я ўжо казаў, целы павінны быць нашым прыярытэтам. Зноў жа, ён выкарыстоўваюць літару І, не беларускую. І ведаеце што? Я наўмысна яе запакаваў, таму што я жадаю, каб гульня падтрымлівала адначасова і украінскі мод, і беларускі мод. Такім чынам, калі ў кагосьці будзе жаданне па тыпу скарыстацца, каб там патрэбна будзе запакаваць беларускі мод пазней, па тыпу усталяваць яго другім, тады шрифты будуць правільныя, таму што ва ўкраінскім модзе беларускія літары не падтрымліваюцца. Там патрэбна ставіць гэты мод будзе наверх, але ў выніку можна будзе адначасова карыстацца і адным і другім. Разам я іх не вельмі спрабаваў, я не эксперыментаваў усталёўваць іх адначасова,
таму што гэта не было мэтай увогуле бліжэйшага часу, але глобальна я на гэта накіроўваюсь, так што раней ці пазней я гэта дакладна зраблю, каб працавала без памылак. Просто тэставаць гэта свая асабістая гаворка, а праблем яшчэ хапае у сваім модзе. Так што прыярытэты пакуль што. Так. А калі б табе сказаў, што на самай справе не з'яўляюся We all царам feel that way sometimes. усіх нас часам There такое is no ўражанне. such thing as a Баюся, police што officer, няма I'm нічога afraid. падобнага на What паліцейскага remains is that афіцера. there is Зато a dead ёсць body павешаны in the на tree. дрэве целы, нехто Someone павінен has to вызначыць, figure хто іх out туды who put паклаў. it there. Калі мы If гэтага we не don't, зробім, no дык one ніхто else will. іншага гэтага не зробіць. But first, we have to Але take спачатку it мы down. павінны злезці з іх на зямлю. Што? Які да, ну потым спусціцца на зямлю цела. Ау, ты пачыні, што? Добра, трэба глядзець, што там у польскай. After you, officer. Пасля вас, афіцер. Так, прыгожыце кіраўніка бара. Добра. Аглядзела ахвяры. Lieutenant Kitsuragi is now in your Лейтенант party. Кіцурагі далучыўся You да can тваёй talk to каманды. him Ты можаш whenever размаўляць з ім by любы момент, interacting with him. узаемадзейнічаючы з ім. Ну добра. У прынцыпе, ты не блага. Ёсць хібы, гэта вядома. Не ўсё бачна перакладзена. Ну, па тыпу, тут мелкая, па тыпу, кнопкі, якія я гаварыў. То бок нічога надзвычайнага не адбылося, скажам так. Я думаў, што будуць нейкія секцыі, якія я ўвогуле працягваў, і то бок гульня проста будзе не гулябельна. Але ў гэтым стане у яе магчыма гуляць, то бок яна працуе. А у яе не хапае ўсё яшчэ вось гэтая дзіўная халера. Вось тут. З ёй патрэбна будзе разабрацца, чаму тут квадраты ўсё ж такі. Але, ну, паглядзім. Зраблю, што змагу з гэтым, таму што ніводным іншым перакладзе гэта праблема не вырашана. Вось, на жаль, я нічога гэтага з гэтым не зраблю і, ну, як ёсць. Ну, добранька тады. Я на гэтым буду скончваць. Я спадзяюся, у вас будзе добры вечар, а мы перайдзем камусьці яшчэ. Я пачынаю размаўляць, як пераклад гэтай гульні. Так. Хто у нас чым займаецца? Лепус гуляе у Senua Saga Hellblade 2. Шаграэль разам з Ікуткі у V-Rising. Так. У нас яшчэ Ватафака у Сквадзе і Міхась Гарэза у Сталкеры. Давайте я подумаю, да каго нам. Мне падаецца, апавядальна такая як гісторыя, хутчэй за ўсё да Лепуса. Так што давайте мы у апавядальніцкую трошки скокнем да яго. Да Сенуі. Мы хоць і праходзілі яе ўжо, але версія... Я не ведаю, дзе там зараз Лепус, але калі што, у гульні ёсць, аказваецца, New Game Plus, які я так і не дапрайшоў. Хацелася б дапрайсці, але не займаўся гэтым. Ладно, так, добранька. Перадаю вас да Лепуса. Жадаю вам добрага вечара. І мы пабачымся з вами заўтра. Заўтра на Elden Ring. А я пайду адпачну сёння. Ужо шмат чаго было зроблена за апошнія 3 тыдні. Я вельмі шчаслівы рэзультатам. У нас штосьці ёсць? Цудоўна. Адпраўляю рэйд. Улятаем.